Раз. Ну что, шановные сябры, мы рады вас вітаць на амаль юбілейным 6-м сезоне фестываля інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Гэты фестываль, як вы разумееце, адбываецца ўжо 6-й раз, хаця і не запар. За гэты час «Прадмова» аб'ездзіла вельмі шмат гарадоў і мясцін. Яна аб'ездзіла амаль всю Беларусь, была у Полацку, Гародні, Берасці, Бабруйску, Віцебску, Гомелі і Мінску. Пасля яна пашырыла свае геаграфічныя межы і выйшла за граніцу Беларусі, і пасля пачала ездзіць па такіх гарадах, як Тбілісі, Варшава, Вільня, Батумі, Кракаў, Беласток. Сёлета фестываль таксама дадае новыя гарады да свайго месца правядзення, і хаця мы стартуем з мілага сэрцу кожнага беларуса горада Вільня, далей наша праграма пройдзе ў такіх гарадах, як Берлін 19-20 кастрычніка, бліжэйшая прадмова. Пазней будзе прадмова ў онлайне, таксама з цікавай праграмай, спадзяюся. І пазней яна адбудзецца ўжо ў лістападзе у Варшаве і Познані. Апошні горад быў абраны нашай аўдыторыяй, нашымі падпісчыкамі, якія галасавалі вельмі зацята за тое, каб гэты горад быў выбраны. Дарэчы, хочу адзначыць, што ў гэтым годзе мы трошкі змянілі наш фармат. Калі раней мы збіралі все заяўкі на фестываль адначасова, то ў гэтым годзе з'явілася магчымасць асобных падач на кожны горад, таму на некаторыя гарады, прынамсі на Варшаву і Познань, яшчэ дасюль прымаюцца заяўкі для жадаючых там паўдзельнічаць. За ўсе гады нашага існавання, за ўсе тыя сезоны, што адбывалася прадмова, у нас прайшлі сотні мерапрыемстваў, якія ангажавалі тысячы і тысячы аматараў беларускай кнігі, культуры, інтэлектуальнай культуры. Гэта і дыскусіі, прэзентацыі, лекцыі і майстар-класы, але таксама тэатральныя паказы, выставы, круглыя сталы, музычна-літаратурныя імпрэзы, аўтограф-сесіі, прэміі і кінапаказы. Таксама хочу адзначыць, што з пэўнага часу фестываль «Прадмова» стаў трошкі большым толькі фестывалем «Прадмова». Хочу нагадаць, што у нас адбываюцца яшчэ два фактычна такіх сайд-івенты. Гэта з аднаго боку конкурс рукапісаў кніг «Шуфлядка», які адбываецца ў зімовы перыяд і дае магчымасць творцам падаваць свае новыя, яшчэ не апублікаваныя рукапісы для таго, каб перамагчы ў конкурсе, атрымаць магчымасці падтрымкі выдання гэтых кніг. І таксама другі важны для нас івент – гэта конкурс і выстава маладых ілюстратараў і дызайнераў кнігі, які называецца «Арт-Прадмова». У гэтым годзе гэты конкурс таксама адбываецца яшчэ, фіналісты пакуль не былі названыя, але у Берліне чакаецца адкрыццё якраз выставы з тымі, хто так ці інакш патрапіў да фінала гэтага конкурса. Таму зацікаўленыя ў тым, как пабачыць новыя імёны беларускіх мастакоў, будучых, відаць, зорак, зможа гэта зрабіць. Спадзяюся, не толькі ў Берліне, але і ў іншых гарадах. Таксама сёлета чакаецца, што у нас будуць удалыя калабарацыі з
театральными коллективами, театральными показами, музычными коллективами. Ну и, конечно же, коллаборация з нашими аўтарамі і выдаўцамі, якія таксама прысутнічаюць сёння тут, кніжкі якіх знаходзяцца ў свабодным продажы і якія дазваляюць прычыніцца да нашай культуры самым непасрэдным чынам. На сёлетнім кніжным кірмашы мы рады бачыць цэлы шэраг выдавецтваў, частка з якіх гэта новыя выдавецтвы. Гэта і фонд камунікаты, Скарына Прэс, і выдавецтва Ревайнд, і такі праект як Гартайка, выдавецтва Гутенберг, выдавецтва Чабор Паблішинг, Полацкія лабірынты і Хохрот Мінск. Канешне, гэта далёка не поўны спіс усіх тых беларускіх выдавецтваў, якія з'явіліся за апошнім часам, але тых, каго мы рады пабачыць на сёлетняй пляцоўкі ў Вільні. Натуральна, што арганізацыя такого маштабнага фестываля, які будзе цягнуцца 2 месяцы, на працягу гэтага часу адбудзецца 4 офлайн-пляцоўкі, 1 онлайн-пляцоўка фестываля. Не было б магчыма, калі б за гэтым праектам не стаяла цэлая каманда людзей, адмыслоўцаў, якія робяць гэта дзеля уласнага паклікання, хутчэй, чым дзеля нейкіх іншых выгод. На жаль, не ўсе члены нашай каманды могуць быць апублічаныя, але тым не менш я выказваю падзяку ўсім тым, хто так ці інакш спрычыняўся і да арганізацыі сённяшняй пляцоўкі, сённяшняй прадмовы, і таксама для тых, хто будзе працаваць крыху пазней. Таксама шчыра дзякуй тым, хто нам дапамагае арганізаваць гэтую пляцоўку тэхнічна, тых, хто дапамагае, каб все тут было так прыгожа і слынна. Дзякуй нашай тэхнічнай камандзе на фэсце Надзеі і Фёдару. Таксама мы хочам падзякаваць сёлетняй лакацыі, здаецца, на маю думку, вельмі атмасфернай. Гэта Вільнюс тэатр класіка і персанальна Альбінасу. Таксама мы удзячны нашаму асноўнаму інфапартнёру віленскай пляцоўкі рэсурсу Беллит-Інфа, такому цудоўнаму беларускаму месцу кавярні Карчма 1863 за падтрымку іншай часткі нашага фестываля, зялёнай сетцы, якая дапаможа нам даведацца нарэшце, у чым заключаецца самы цымус. І, конечно ж, мы хочам падзякаваць усім нашым наведвальнікам, гасцям, усім тым, хто знаходзіць час і сілы, каб прыходзіць на фестываль, атрымліваць новыя ўражанні, дзяліцца сваімі думкамі, вопытам, ідэямі і натхняць адзін аднаго. Мы такім чынам пачынаем наш 6-й сезон фестываля «Інтэлектуальная кніга Прадмова» у Вільні 5-6 кастрычніка і будзем рады бачыць усіх на нашай пляцоўкі ў гэтыя дні. Саму нашу праграму вы можаце знайсці па адрасе www.pradmova.eu альбо pradmova.by. І, адпаведна, фармат гэтых імпрэз, спадзяюся, знойдзе кожнаму з вас сваіх прыхільнікаў. Ну а на гэтым, з вашага дазволу, мы завяршаем урачыстае адкрыццё і літаральна праз 10 хвілін пачнецца наступная імпрэза нашага фестываля, якая распавядзе пра вельмі цікавы праект кнігі Владимира Фурса,
з беларускімі перакладамі, публікацыямі яго выбраных артыкулаў. Таму сустракаемся неўзабаве для нашых офлайн наведвальнікаў. Нашы онлайн гледачы, на жаль, не змогуць пабачыць пакуль гэта ў стрыме, але калісьці, спадзяюся, гэта можна будзе пабачыць у відэазапісе. Дзякуй усім.
кніжкі і знойдзеце іх самі. Кніжка складаецца з 3 частак і, зразумела, пачынаецца першай часткі, гэта эрас, як і ўсе мы пачынаемся на гэтым свеце, без яго ніяк. Потым ідзе частка вайна, да вялікага жалю, гэта рэальнасць наша, асабліва для нас, хто ў Беларусі. І трэцяя частка – гэта біякінетыка. Ёсць такі тэрмін, вы яго можете знайсці цяпер в такім велізарным сховішчы, як Google. І, ласка, некалькі вершаў, каб вы мелі уяўленне пра мае тэксты. Частку з іх я пісаў у Нарвегіі, частку дома, тут, у Беларусі. У тэрмінале лаўлю Wi-Fi. Шумяць машыны за вокнамі, і раптам я ўспомнім сваю батэрфляй. І тое, як быў для яе іконаю. Що сышлося, і месца, і час яна любіла, я быў не супраць. Стала бабуля пракорміць парнас, і нешта ў душы маёй выпало ў ступар. У 20:00 тэрмінал на замок, возьме нарвежскі ахоўнік, як трэба. Сляза набяжыць пад нервовы шумок. Ты позна, няма ў табе больш патрэбы. На гэтым закончыць можна радкі. Навошта вярэдзіць і ўсё такое? Ты памяць няўмольная за грудкі бярэ цябе, каб нагадаць былое. Агмень. Гарыць агонь. Яна і сын падлетак, вялікі дом, адна без мужика, жыве і тлее, нібы хвост каметы, сама сабе начальнік ЖКГ. Я з ёю быў, я цалаваў ёю лоні і ў тым працэсе думаў ні пра што, пакуль не ўбачыў, як трымціць на скроні пад тонкай скурай крывяны рышток. І стала так да немарасці шкода цябе, яе і цемры за вакном, кота, мышэй ды іншых перашкодаў. Толькі з сэрца тахкала кішком. Яшчэ да характарыстыкі, чаму вам варта набыць гэтую кніжку. Ну, хаця б таму, што далей пойдуць працэсы, я так мяркую. Яны пойдуць гучныя і часта скандальныя, як гэта з маім прозвішчам бывае звязана. І вось з гэтым хацеў бы зацытаваць калісьці, не памятаю, ці з якой нагоды, такую характарыстыку дала моя колішняя аднакласніца Валя Смольская. Было гэта роўна 45 гадоў таму, калі мы закончылі школу. Яна была аднакласніцай. Вот, разумееце, адна справа, як мы уяўляем аўтары свае тэксты, як яны, часта мы гэтыя фантазіі перавышаныя. Ось, ну вот, калі ласка, як уяўляла, адчувала моя аднакласніца мае тэксты, калі чытала,
Вот яна дае такую характеристику. Если честно, то твои стихи, что танк по ушам проедет, и сотрясение мозгов. Извини меня, я их не понимаю, они у тебя как тяжелая артиллерия. Я прочла 2 твои книжки, 3 стихотворения только понравились, не считая «Убить президента». Много для моих мозгов не понять. Не обижайся, вот читала твою маму, душой и телом отдыхала. На душе светло, весело, но я думаю, что почитателей твоего таланта полно, и мои слова тебя не обидят. Разумеется, и так выходит, что это одна з самых выдатных характеристик атрымліваецца, тому что я задаволены, калі вершы это як танк, это як цяжелая артиллерия, нават калі яны не заўсёды не кожным чытачом разумеюцца, то гэта, на мою аўтарскую думку, добра. Это значит, что аўтар робіць правильно. Так, у нас яшчэ крышку хвіліны ёсць. Магчыма, хоць і не шмат, я тут бачу людзі бліжэй да мяне, але, магчыма, у вас будуць пытанні, тады, калі ласка. Звычайна так мы робім пры нашых паэтычных сустрэчах. Чатыры пары году. Станцыі Пухавічы, Аблівака. Сябра пайшоў, яго больш няма, настрой няясны, і муха, бляха. Як абрыдла гэта зіма, а прыйдзе вясна, і зноў няпруха, за тыдзень змые няўлежны снег. Табаку атрымаеш у вуха, у пастарунку знойдзеш начлег. Лежачы на камеральнай сцэне, складзеш сцэнарый наступных дзён, падняцца на грошы, жыць на працэнты, апранацца ў бавоўну, сукно і лён. Пакуль тое сёе, глядзіш і лета. Рабі, што хочаш, калі не лох. Нарэшце, у жонкі гатовы котлеты. Ідзі, кажа, есці, каб ты здох. У жартах-сварках перыяд летні адбыў як суткі за распіццё. Настала восень, і непрыкметна. Тупа і ціха. Кончыў жыццё. Уцлаўскі понт, альбо каментар да фатаграфіі. Лёгкі дотык на правым плячы. Это Ірачка Сабачэўская, а за левым Галя Шаеўка, па якою ўздыхаў у школе. Так што з тылу, прыкрыты дзяўчатамі, персанальны трымаю фронт. Не стралковаю, не гарматамі, а любоўю наш буцлаўскі понт на 4 десяткі мы збольшылі, плюс 17 маленства і школы, мінус 5 сышлі не на станцыі, не даеўшы свае варголы, падымаючы сціпла келихі. За сябе і за тых, што саскочылі, мы смяёмся. За іх і цвелімся, і пра будучыню прарочым. Яго пара, паводле паэмы Міцкевіча «Гражына». Не бойцеся, тым больш не забівайце царан змяінага, бяскрыўднага вужа.
а замест хлеба молока падайце, як прыпаўзе з суседняга лаўжа. А калі вуж парушыць межы дому, дык дзеля славы Божае Ліцвін яму не пашкадуе сціплай ежы. П'юць малако і жбану іх адзін, і зла не робячы ў калысцы немаўляці. Цар змяіны у літвінскай хаце. Навагодняе. Крысу, падводзячы пад старым, думаючы пра новы, пакорліва ў сэрца прымаю стрым пра нараджэнне слова. Новая сутнасць з'яўляецца ў свет як нож, змайстраваны ў зоне, як элегантны жаночы стылет. Ён, дзяўчаты, гэта было. Астранамічнае яшчэ. Браця старэйшыя з усходу, не шліце нам. Мы дбаем пра сваю пароду і не прыпутаць пшаніцай, чорным золотам з Сібіру. Помні, брат, наш збройны рыцар, дом пільнуе смак гарніру. Планы не ведаю, шановны, лепш уже не планаваць пасля на сёмым дзесятку, а так гэта значыць ад адваротнага лічу адна, дзве, тры тоўстыя, ну больш-менш, і тры, і ўвогуле 7 ці 8 карацей. Калі браць разам з кніжачкамі, якія і выдаваліся ў 90-х, тут, дарэчы, прыгадаць і такую прыватную ініцыятыву Алеся Аркуша ў Новаполацку, полацкая ляда. Вось ён калісьці дапамагаў мне выходзіць для свайго чытача ў свет. Так што вось так. Ну і так, хай будзе так. І не забывайце, яны вот тут са мной будуць, калі хто будзе працягваць яшчэ мець жаданне набыць. І яшчэ ёсць у мяне кніжка прозы «Цана Еўропы» і так далей, там убачыце, пацікавіцеся. Яна, да жалю, таксама выявілася актуальная, і, конечно, вы трошки цікавіліся. Магчыма, камусьці нават магла б дапамагчы. Там апісваецца гісторыя эміграцыі, лірычнае героя яго вяртання. Вось, так што, ну, вядома, выдадзеная, так, і нават са мной ёсць. Вось так, мае паважаныя. Ну, астатнія... Дарагія сябры, нагадваю, што кнігу спадара Славаміра можна набыць у Рамана Цымберава, можна падысці туды, набыць кніжку і скарыстацца момантам, узяць у аўтара аўтограф, пакуль ён тут з намі. Але я думаю, што пытанні пытаннямі людзі яшчэ, можа, саспеюць, але мы папрасілі спадара Славаміра яшчэ пачытаць.
мы разлічвалі на большее чытанне. Ну так, калі ласка. Ну, але, як я сказаў, усё роўна інтрыга захоўваецца. Самы важны верш, ён у кнізе, я яго агучваць не буду. Прачытаеце самі. Расава правільны блюз. Усё, што засталося ў памяці, водар барвовай ружы, плач ейных пялёсткаў, вогненная раса і стратэгічная мара стварыць новую расу. Rolling Stones, Lady Jane і намалюй мне гэтае чорным. А больш, здаецца, нічога. Ну хіба што на доўгую памяць твая цяжкая і льністая, абрэзаная коса. Лютэцыі. Гэта верш мой, сілы не мае ці я расказаць, як памірае дзяржава. Я паехаў прэч, каб рукі твае адчуваць на плячах сваіх, нібы абпёкі пажараў. Я далёка, і ты ўсё радзей і радзей хочаш бачыць мяне ў электронным люстэрку. Што зрабілася з намі? Усё менш мы падобныя да людзей, усё болей на зборышча недавяркаў. Размяжоўваю строга я. Вось рэжым аднаманапольнага, вось радзіма твая і мая Літва. Акрамя турмы і падаткаў, з дзяржавай у нас нічога супольнага, што можна раздзяліць па-сяброўску на два. Маёвая. Дзяўчынка злева, агонь. І разумею сходу, жыццё пераможа, і стрэлы ў скронь, і выбар народу. Спадчына. Слабы я наперадок. Не глядзя, што ўжо дзядок, гэта ўсё мне ад прабабкі адмарылі вузялок. Сісечка. Пры Леніне, пры чынкайшы праменным, няхай цвярдзее сісечка, як знак жыцця нязменны. Мой лістапад, вытканы з адчуванняў, з жылак, якія свяцяцца ў восеньскіх шэрых днях, я да цябе прыталены на скураных рамянях душы і сардэчнай мышцы. Я пахну ападам яблычным, лісцём, травой, мышамі. Восень, пара макабрычная, і хочацца, каб нехта паказытаў за вушамі. Яшчэ? Ці хопіць? Прызнавайся. Сябры, вы бачыце, што робіцца ўсё напружаней і напружаней, таму можа у каго-небудзь саспела пытанне. У нас акурат застаецца час на адно пытанне ці яшчэ, напрыклад, на адзін верш. Муж книга называется «Адреналин», и увогуле, якая подея в вашем житті была самая адреналиновая? Ну, з апошняга удакладнення пачну. Іх вельмі много. Вельмі много. І я скажу, ну, я пад канец жыцця разумею, што добра. Я задаволены сваім тэмпераментам, ну так арганізавала мяне вось жыццё, мае гены. Таму гэтыя выбухі адреналіну практычна адбываюцца кожны дзень. Як я зразумеў, гэта карысна для арганізму, прынамсі для майго.
Яшчэ. Давайте я яшчэ вось апошні. Ну, калі вы цалкам змест прачытаеце, вы зразумееце, яна ніяк інакш не магла быць названая. Набывайте книгу. Гэта і ўвогуле я скажу вам, розныя по-рознаму людзі пішуць. І вось я учора на выступе свайго калегі быў. Для мяне верш, паэзія — гэта энергія, гэта эмоцыя, якая адгукаецца у чытача, і калі мае эмоцыі закранаюць іншых людзей і таксама выклікаюць эмоцыі, гэта без адрэналіну не абыходзіцца, і гэта класна. У прынцыпе, ўсё чалавечая гісторыя, мне здаецца, на эмоцыях створана. Дякую. Тады попросім аўтара верш. Апошні. Інтэрпрэтацыя Танаха. Альбо Танаха. Тут будзе вар'явацца. Днямі да мяне заходзіла суседка адзначыць знаёмства эратычнай гармоніяй. Да жалю, мы бачымся даволі рэдка, каб займацца чайнымі цырымоніямі. Ува мне музыка шукае выйсця, плоднасць кіпіць у каналах плоці, і я раблю, каб за межы выйсці, за межы цела ў любаснай рабоце. Сок твой п'ю, лаўлю мегагерцы, пускаю бурбалкі і патанаю у тваіх глыбінях. І чую, як сэрца ўпарта тахкае ў рытмах Танаха. Я не магу памерці да часу, пакуль не будзе зроблена работа, галавой прылёгшы на лабок грывасты. Адпачываю, прасолены, потам, ведаю, няма. Духу без цела, толькі ў ім і пульсуе жыццё. І пешчу я корпус твой прухкі смела, як котка песціць сваё кацянё. Дзякуй, дзякуй за ўвагу. Набывайце і чытайце. Дзякуй, спадар Славамір. Дзякуй за тое, што былі з намі. Дзякуй, што чыталі. Шаноўныя, можна звярнуцца да аўтара, набыць кнігу з аўтографам. Яшчэ раз дзякуем за прэзентацыю. А мы працягваем нашу праграму і запрашаем сюды, на нашу сцэну, спадара Владзіміра Казлова, бо ў нас наступнае мерапрыемства. Гэта прэзентацыя кнігі «Варшава», выдавецтва «Мяне няма». Выдавецтва сёння сапраўды няма, але кнігу, наколькі я ведаю, ўсё роўна можна набыць. Праз хвілінку пачнем прэзентацыю.
Раз, два, три. Раз, раз. Добре. Окей. Починаємо. Спадарства, пачынаем нашу імпрэзу. Прэзентацыя кнігі Уладзіміра Казлова «Варшава». Запрашаю вас слухаць, задаваць пытанні. Калі ласка, спадар Уладзімір. Вітаю ўсіх. Дзякуй арганізатарам за гэтую магчымасць прэзентаваць кнігу тут у Вільнюсе. Дзякуй усім, хто прыйшоў, і, канешне, дзякуй выдавецтву «Мяне няма» за тое, што надрукавалі гэту кнігу. Гэта маладое выдавецтва, беларускае выдавецтва, якое знаходзіцца ў Варшаве. І я раю звярнуць увагу на ўсе кнігі, якія гэта выдавецтва друкуе. Гэта вельмі, на мой погляд, цікавая літаратура. А я зараз трохі буду гаварыць пра сваю кнігу, пра кнігу «Варшава». Гэта другое выданне кнігі. Першае выданне было яшчэ 20 гадоў таму. Першае выданне было надрукавана ў Расіі, дзе я тады жыў. І гэта, на жаль, была не моя аўтарская версія. Там былі некаторыя скарачэнні, і таму я вельмі рады гэтай магчымасці надрукаваць кнігу у поўнай аўтарскай версіі, хоць і праз 20 гадоў. Канешне, гэта іншы кантэкст, у якім выйшла гэтае другое выданне кнігі. І, канешне, я думаю, што яна будзе ўспрымацца неяк па-іншаму, і гэта зразумела. У кнігі гаворка ідзе пра 90-е гады, дакладней пра першую палову гэтых 90-х. Дзеянне адбываецца ў Беларусі, у Мінску, трохі ў Магілёве. Гэта можна... Тады, 20 гадоў таму, гэты тэрмін не быў вельмі папулярны, але зараз шмат кажуць пра аўтафікшн, нейкі такі мікс аўтабіяграфіі і аўтарскай фантазіі. І я думаю, што гэта кніга адпавядае гэтаму крытэру. Гэта насамрэч такі вось мікс з маёй уласнай біяграфіі і нейкай маёй аўтарскай фантазіі. Гэта моя самая беларуская кніга, таму што дзеянне адбываецца амаль не толькі таму, што амаль што ўсё дзеянне адбываецца ў Беларусі. У мяне былі кнігі, дзе дзеянне адбывалася ў Беларусі яшчэ ў савецкія гады, але тут гаворка ідзе ўжо пра незалежную Беларусь, пра першыя гады незалежнасці, і мне было важна неяк так задакументаваць гэты перыяд, гэта перыяд адаптацыі да новых рэаліяў, і таксама гэта першыя гады самастойнага жыцця майго героя.
Чаму я лічу, што перавыданне зараз мела сэнс? Перш за ўсё, кніга 20 гадоў таму, дакладна 20 гадоў таму, у восені 2004 года, кніга выйшла ў Расіі, у издательстве «Адмагрінам», у якім я тады выдаваўся. І, канешне, яна была большая частка гэтых экземпляраў, яна прадавалася ў Расіі. Яна дайшла, наколькі я ведаю, канешне, да Беларусі, але яна ніяк не прысутнічала ў беларускім літаратурным кантэксце таго часу. І нават можна сказаць, што і кантэкста літаратурнага не было, ён быў, але ён быў вельмі абмежаваны, і не шмат людзей насамрэч цікавіліся тым, што адбываецца ў беларускай літаратуры. Але зараз такі кантэкст існуе, і я спадзяюся, што кніга будзе прысутнічаць у гэтым кантэксце. Яна надрукавана ў беларускім выдавецтве, якое вымушана так знаходзіцца ў Варшаве. Гэта цікавая асацыяцыя. Кніга «Варшава» надрукавана выдавецтвам, якое знаходзіцца ў Варшаве. Калі мы глядзім з пазіцыі сённяшняга дня на тыя гады, на 90-е, я лічу, што карані таго, што адбываецца зараз у Беларусі, таго, што адбываецца з краінай апошнія 30 гадоў, яны знаходзяцца там, у першай палове, сярэдзіне 90-х. І я належу да таго пакалення, якое ўжо актыўна удзельнічала ў грамадскім жыцці у тыя часы. І я разумею, што мы у нейкай ступені адказныя за тое, што адбылося з краінай, і за тое, у якім напрамку яна пачала рухацца. Канешне, калі я рыхтаваў гэту кнігу да перавыдання, я задаваў сябе пытанне наконт таго, як гэта кніга будзе ўспрымацца ў сучасным кантэксце, і якія пытанні яна можа вызваць у чытача. І я насамрэч спадзяюсь, што можа чытач, які ў тыя гады яшчэ не жыў, але быў яшчэ малы, даведаецца пра нешта пра 90-е гады, а нехта можа і будзе задаваць сябе тыя ж самыя пытанні, што і я задаю сябе наконт таго, што ж адбылося тады ў першай палове і сярэдзіне 90-х, і што можна было зрабіць па-іншаму, і можа нешта адбылося бы па-іншаму, і нават агульны напрамак жыцця і краіны быў бы іншым. Гэта пытанні, якія я задаю сабе. Я спадзяюся, што, можа быць, і чытач таксама задасць сябе гэтыя пытанні. Гэта вось нейкая такая мая уводная частка пра гэтую кнігу. І калі ёсць пытанні,
я бы паспрабаваў адказаць на пытанні. Ну, я думаю, мяне і так пачуюць. Я хацела папытацца, я пра гэтую кнігу нічога не ведаю. У мяне пытанне, чаму яна называецца «Варшава» і ці можна яе сёння прагледзець і набыць? Дзякуй. Пачну з апошняга пытання. Так, гэтая кніга тут ёсць у продажы. Апошні стол. Там можна яе паглядзець і калі зацікавіць набыць. Назва «Варшава». Гэта навогул даволі складанае пытанне да мяне. Я лічу, што назва кнігі не павінна быць нейкай адназначнай, і я жадаю, каб чытач спрабаваў знайсці нейкія свае версіі таго, чаму кніга называецца так або па-іншаму. Але у мяне, канешне, ёсць свая версія. Частка дзеяння адбываецца ў першай, як я ўжо сказаў, частка дзеяння адбываецца ў першай палове 90-х, калі шмат людзей з Беларусі ездзілі у Польшу, так як гэта тады назвалася, у камерцыйныя паездкі. І мой герой, які спрабуе жыць сваім самастойным жыццём, і каб зарабляць на жыццё, ён таксама ездзіў у Польшу, і ён у пэўны момант ён аказваецца ў Варшаве, але гэта нейкая такая фармальная сувязь. Больш я лічу, што Варшава гэта нейкае такое абстрактнае, нешта больш для мяне гэта нешта больш абстрактнае, што характарызуе жыццё ў тыя гады, калі паехаць у Варшаву было вельмі проста, тады яшчэ не патрабавались візы. Было і Варшава не ўспрымалася як нейкая заграніца, але гэта ўжо было даволі іншае жыццё. Вось гэта мая такая інтэрпрэтацыя, але, як я ўжо сказаў, я б жадаў, каб чытач меў нейкія свае ідэі, чаму Варшава, калі ён або яна ўжо прачытаюць гэтую кнігу. Яшчэ ёсць пытанне? Сябры, калі ласка. Ну, я як у 90-е гады, у пачатку 90-х гадоў, як журналіст і проста як грамадзянін, як вот пачынаючы камерсант, ездзіў некалькі раз у Варшаву, в Польшу. А вы ездзілі самі? У якіх гарадах вы гандлявалі? Які досвед у вас там быў з кантактаў з беларускай мафіяй? Гэта вельмі добрае пытанне. Дзякуй за гэтае пытанне. Як я ўжо сказаў, Варшава гэта аўтафікшн, і там ёсць шмат таго, што адбывалася са мной у маім рэальным жыцці. Так, я ездзіў у камерцыйныя паездкі ў Польшчу.
гэта і у мяне не было шмат такіх паездак. Я размаўляў з людзьмі, якія казалі, што яны з'ездзілі там 20 разоў або 15 разоў. Не, я з'ездзіў усяго некалькі разоў, але гэта быў вельмі важны досвед. І дисклеймер, усё самае цікавае з маіх паездак яно ўвайшло ў кнігу. Але я памятаю першую паездку, калі гэта мы даехалі да польскай граніцы на аўтобусе, на поездзе, на цягніку. Там мы пераселі ў аўтобус, і аўтобус быў прахода амаль не існавала, таму што там былі гэтыя рэчы, якія людзі вязлі ў Польшчу прадаваць. І таму, каб сесці на сваё месца ў канцы аўтобуса, трэба было літаральна паўсці па ўсіх сядзеннях у канец аўтобуса. Гэта зараз з сённяшніх пазіцый сённяшняга дня гэта ўсё выглядае як нешта нерэальнае, але гэта было тады. Канешне, тады тое, што вы таксама сказалі пра мафію, так, у Польшчы я не ведаю, ці ёсць статыстыка, але, як я разумею, тады у Польшчы працавалі, можа, дзесяткі невялікіх банд рэкетыраў, якія займаліся тым, што яны адбіралі грошы ў гэтых простых людзей, якія прыязджалі ў Польшчу таргаваць, як я. І я таксама помню, гэта ўсё было добра арганізавана, і тыя людзі, якія былі кіроўцамі групы, яны казалі, былі такія інструкцыі, што можна рабіць, а чаго нельга рабіць, каб не ўзнікла сітуацыя з рэкетырамі. І я памятаю, нам казалі, калі ўжо пасля гэтых некалькіх дней, калі мы прадавалі то, што мы прывезлі, апошні дзень гэта была закупка. Закупка была ў Варшаве. Тады рынок знаходзіўся на стадыёне, на тым самым вядомым стадыёне Варшавы, дзе потым праходзілі гульні чэмпіянату Еўропы 2012 года. І нам казалі, не купляйце ўсё, што жадаеце набыць, толькі на ніжніх ярусах стадыёну. На верхніх ярусах стадыёну знаходзяцца рускія, і яны ў вас адбяруць грошы, і таму навогул туды не трэба хадзіць. Я вось памятаю такія інструкцыі, але з самімі рэкетырамі мне было нейкае... У мяне не было ніякіх сітуацый. Мне, можна сказаць, павязло. Вось. Канешне, гэта час, пра які можна казаць і ўспамінаць вельмі шмат. Гэта быў вельмі цікавы час і вельмі дзікі час, калі мы параўнуем яго з тым, што адбываецца зараз. Гэта нешта... Але таксама цікава ўсё гэта ўспамінаць, таму што дзеля мяне гэта было важна, таму што гэта былі мае першыя гады самастойнага жыцця.
і таксама гэта былі першыя гады незалежнасці Беларусі, шмат чаго адбывалася, і было нейкае пачуццё, што нешта рухаецца і што нешта рухаецца у якімсьці цікавым, добрым напрамку. І гэта навогул гэта датычыцца майго пакалення, таму што я спачатку жыў у Савецкім Саюзе, калі адбывалася перастройка, калі адбываліся гэтыя рэформы, і потым ужо незалежнасць, і вельмі жаль, што тое, на што мы спадзяваліся 30-35 гадоў таму, гэта не адбылося. Я шмат пра што пішу, але вось у мяне вельмі шмат ўжо выйшла кніг, але вось пасля перавыдання Варшавы я зараз думаю пра тое, што можа мела бы сэнс напісаць працяг, дзе дзеянне будзе адбывацца ўжо ў другой палове 90-х, ўжо з некаторымі з тых жа самых герояў, але гэта ўжо будзе некалькі іншая рэальнасць, некалькі іншая Беларусь. Пэўнены, што я буду гэта рабіць, але вось такая ідэя ёсць. Скажите, калі ласка, я спазнілася, можа вы гэта тлумачылі. Навошта вы рабілі перавыданне па-расійску? На якую аўдыторыю вы разлічвалі? Гэта вельмі цікавае пытанне, і дзякуй за яго. Я рускамоўны пісьменнік, беларускі рускамоўны пісьменнік, і я лічу, што гэта вельмі важна разумець, што беларусы на сёння гэта двумоўная нацыя. Ёсць шмат беларусаў, дзеля якіх руская мова гэта першая мова. Тыя беларусы, якія выходзілі на пратэсты ў 2020 годзе, і далёка не ўсе з іх размаўлялі па-беларуску. І я ні ў якім разе не падзяляю гэтага падыхода, што беларуская літаратура павінна стварацца толькі на беларускай мове. А тыя, хто так думае, яны не разумеюць, што так яны адштурхоўваюць свайго чытача, гледача ў расійскую культурную прастору. Гэта адбываецца ўжо 30 гадоў, і гэта будзе адбывацца далей. А мы павінны ствараць беларускую літаратуру, якая будзе цікава чытачам. А вось на якой мове, на беларускай ці на рускай, гэта павінен вырашаць аўтар. Канешне, я разумею, было б добра, калі Беларусь была не двумоўнай краінай, а аднамоўнай, беларускамоўнай, але мы жывём у нейкай іншай рэальнасці. І тыя чытачы, якім некамфортна чытаць на беларускай, яны не перайдуць вось так зараз на беларускую мову. Яны будуць чытаць па-рускі. І калі мы не будзем ствараць дзеля іх контент у больш шырокім сэнсе, фільмы, кнігі, музыку таксама на рускай мове, гэта будзе штурхаць іх у расійскую культурную прастору, як гэта адбывалася, як я ўжо сказаў, апошнія 30 гадоў. Пробачце, Ціхан, повтори, калі ласка. Ці хацелі б вы, каб вашы кнігі выйшлі ў перакладзе на беларускую?
Каб знайсці іншого читача, може бути, які не знайомі з вашою творчістю? У мяне ёсць зборнік апавяданняў, прабачце, на беларускай мове. Ён выйшаў яшчэ больш як 10 гадоў таму. Гэта быў цікавы эксперымент, але я лічу, што гэта не мае сэнсу. На сёння усе беларусы, амаль што ўсе беларусы чытаюць на рускай мове. Мяне чытаюць таксама украінцы, якія зараз зразумела ставяцца з ненавісцю да Расіі. Я іх разумею, але яны мяне чытаюць. І таксама на сённяшні дзень усе беларусы разумеюць рускую мову. Калі праз 15-20 гадоў ужо будзе тое пакаленне, якое нарадзілася ў эміграцыі, і бацькі, якіх разгаварваюць толькі на беларускай мове, калі яны не будуць ужо разумець рускую мову, тады будзе нейкае іншае пытанне, але зараз яго няма. Калі чалавек прынцыпова не жадае чытаць на рускай мове, я разумею гэтых людзей, але я больш разумею украінцаў, беларусаў, якія не жадаюць чытаць на расійскай мове, я не вельмі разумею. І тое, што вы сказалі пра чытачоў, ну, я лічу, што існаванне чытачоў і цікавасць чытачоў, яна не залежыць ад мовы. У мяне ўжо больш за 20 гадоў выходзяць кнігі, і іх чытаюць у розных краінах. Але тут пытанне знаходжання ў літаратурным кантэксце. Як я ўжо сказаў, 20 гадоў таму я не знаходзіўся ў беларускім літаратурным кантэксце навогул. І таму шмат чытачоў мяне не ведаюць. Вось. І тут ужо час амаль што скончыўся. Калі можа ёсць яшчэ адно пытанне. Так? Апошняе пытанне. Шчыра кажучы, не ведаю. Я колькі надрукавала выдавецтва, столькі і добра. Няма гэтай інфармацыі. Тут вельмі важная заўвага. Я лічу, што тираж гэта не крытэр, які нешта значыць. Калі выдавецтва, як мяне няма, яно невялікае, яно фізічна, напрыклад, не можа выдаць нейкі больш вялікі тираж. Нават калі б выдала, гэта было б вельмі цяжка арганізаваць у гэтых умовах дыстрыбуцыю. Таму я вось стаўлюся да такіх пытанняў неяк насцярожна, таму што я лічу, што тираж гэта не крытэр якасці кнігі або патэнцыяльнай цікавасці да яе. Вось маё такое стаўленне, але дзякуй за пытанне. Першы, калі я памятаю, гэта 5 або 10 тысяч. Але гэта лічба, яна не мае для мяне вялікага сэнсу. Дзякуй. І кнігу можна набыць там вось на апошнім стале. Так, сябры, аўтар таксама ў Вільні толькі сёння. Таму, хто марыў набыць, падпісаць, калі ласка, карыстайцеся гэтай нагодай. Мы жадаем усяго налепшага спадару Владзіміру, а выдавецтву мяне няма. Жадаем тых накладаў 5-10 тысячаў, якія калісьці былі ў першага выдання. Няхай усё атрымаецца. Дзякуй. Ну што, сябры, як вы памятаеце, прадмова гэта нон-стоп, і мы запрашаем шаноўную спадарыню Тацяну Шчыцову для прэзентацыі кнігі «Салідарнасць патрысённых». Вітаем.
хвілін, добра. І, калі можна, ви будете читаць кніжкі? Тады я іншую сюди принесу, поставлю. Добре. І може там, я не ведаю, може там попустити по рядах? По шерегах? Да, там один эти. Ну, окей. Ну, коллега то пример. Добре, добре. Вітаю ўсіх спадарства. Дзякуй вялікі, што далучыліся да гэтай прэзентацыі. Я папрасіла арганізатараў, чтобы пусцілі адзін экземпляр па радах, можна будзе пагартаць. Спадарства, паколькі кніжка напісана па-рускі, назву вы ўжо чулі, я паўтару. «Солидарность потрясенных. Эссе о белорусской революции». Я буду прэзентаваць кніжку таксама па-рускі, але калі будуць пытанні, нейкія каментары, то, конечно, буду гатовая адгукнуцца і працягнуць размову па-беларускі. У сённяшняй прэзентацыі я хацела бы закрануць некалькі момантаў важных для гэтай кнігі і хацела бы пазначыць іх як менавіта палемічных, таму што такіх, якія патрабуюць абмеркавання ў акадэмічнай супольнасці, у інтэлектуальнай супольнасці. І, канешне, я сапраўды надзеюсь, што пасля прэзентацыі, калісьці праз паўгады, мабыць, праз год, мабыць, на наступнай прадмове, можна будет арганізаваць таксама і такое супольнае абмеркаванне. Бо кніга філасофская, акадэмічная, і таму патрэбен пэўны час і для асэнсавання, і адпаведная аўдыторыя, каб паглыбіцца. Вось я сказала, што кніга акадэмічная, але я імкнулася пісаць яе такім чынам, каб все ж такі яна была адрасована больш шырокай аўдыторыі, не толькі тым, хто працуюць ва універсітэтах і самі пішуць акадэмічныя тэксты. Першы момант, які я хочу пазначыць, гэта моя пазіцыя як аўтаркі. В введении к этой книге и в прадмове, дарэчы, прадмова написана по-беларуску, бо я напісалася ўжо зусім недавно, а книга пісалася цягам 3 год. Вот во введении и в прадмове я определяю свою позицию как автора в этой книге в терминах такого ангажированного мышления или, если использовать понятие Михаила Бахтина, участного мышления. И это для людей, которым близко академическая работа, это такая позиция, которая действительно заслуживает обсуждения. В какой мере академический ученый, академическая работа может быть принципиально не нейтральной. А это то, из чего я исхожу. И здесь я хочу подчеркнуть, я не являюсь, в данном случае не открываю чего-то нового. Здесь нет в моей претензии, в моем притязании на то, чтобы практиковать не нейтральное мышление, а мышление, которое ангажировано в конкретную ситуацию социально-политическую и выступает в интересах, собственно, того субъекта, который я пытаюсь в этой книге описать. Вот это попытка продвигать участное мышление или вот такой тип ангажированного мышления, необходимость его была заявлена в свое время украинскими учеными, интеллектуалами еще с 2014 года и особенно сейчас по понятным причинам. Эта позиция, невозможность ученого мыслить нейтрально, сегодня активно продвигается также представителями постколониальной и деколониальной мысли. В этом контексте тоже методологически, эпистемологически это обосновывается. То есть есть какая-то определенная локация, ситуированность мышления, которая обусловливает характер рефлексии. То есть
В книге я предлагаю академическую рефлексию, академический анализ, но он обусловлен той ситуацией, в которой я нахожусь, и той перспективой, из которой я мыслю. Можно говорить об определенной задетости мыслящего, той ситуации, в которой он находится. И в данном плане моя задетость, она формулируется очень точно, и она понятна. Книга написана, как я уже сказала, то есть она адресована в первую очередь, не только, но в первую очередь тому новому коллективному политическому субъекту, который заявил о себе в 2020 году в Беларуси, и написано в интересах того, чтобы этот новый коллективный политический субъект продолжал как-то быть, продвигать себя и осуществляться в самых разных измерениях. Вот это обусловленность того типа мышления, того типа анализа, который предлагается в книге. Какой основной философский вопрос, на который я пытаюсь ответить в этой работе? Это вопрос о том, как появилось это новое «мы». То «мы», которое возникло в 2020 году. В этой работе я стремлюсь описать генезис нашего нового коллективного политического субъекта и характер этого субъекта. Что это «мы» собой представляет? Каковы структурные условия и основные принципы, которые сделали возможным появление этого нового коллективного политического субъекта? Я философ, и анализ, который я предлагаю в этой книге, это философский анализ. Но это не отменяет того, что книга при этом все-таки имеет такой полидисциплинарный горизонт. В своем анализе я использую подходы социальной теории, политической теории, а также работы по социологии и антропологии. В этом плане, в плане методологии, очень важно, я хотела бы это подчеркнуть, что мое исследование опирается на цикл интервью, который я провела в Беларуси осенью 2020 года и в начале 2021 года. В этих интервью приняло участие, это такие глубинные, полуструктурированные интервью. 14 человек я проинтервьюировала. Интервью длились примерно 50-60 минут. Портреты людей, с которыми, в терминах социологии, да, социологический портрет людей, с которыми я разговаривала, описаны в книге. Насколько я помню, 9 человек из 14 были активными участниками протестов 20-го. Остальные 5, как минимум одна информантка принадлежит к кругу тех, кого, достаточно грубо мы называем ябатьками, вот, не без оснований. И было несколько человек, которые, в общем-то, сочувствовали протесту, но сами в него активно не включались и были очень осторожны. То есть некоторое разнообразие среди тех, у кого я брала интервью, важное для таких разговоров, имело место. Я сейчас хочу кратко пройтись по структуре книги для того, чтобы зафиксировать основные философские понятия, которые я приношу в наше интеллектуальное поле для анализа того опыта, через который мы прошли, и который, в общем-то, продолжается. Мне кажется очень важным добавить к той аналитике, которая уже развернулась у нас, социологической, политологической, антропологической, мне кажется очень важным добавить философскую перспективу. И поэтому я хотела бы сегодня в этой краткой презентации зафиксировать, обратить внимание на несколько ключевых философских понятий, которые я ввожу и которые использую для анализа нашего протестного опыта. Но начать я хочу с одного очень важного такого эмпирического факта, который фиксирую и обсуждаю во введении, то есть предысторию нашего формирования нашего солидарного протестного сообщества. И в этом введении я опираюсь на результаты теста на гражданственность, который был проведен в 2016 году, а итоги были опубликованы в 2017 году.
Он был проведен компанией ПАКТ. Это был национальный опрос, проведенный по всем требованиям такой количественного социологического анализа. И там много очень интересных результатов. Я хочу обратить внимание на один, который, мне кажется, очень важен. Он позволяет высветить важность революционных изменений, которые произошли с нами, с белорусским гражданским обществом. Вот если посмотреть на качество, извините на это слово, на состояние белорусского гражданского общества вот в 2016 году, то можно зафиксировать, что мы словно сами с собой не совпадали. Что я имею? Сейчас книжечку и процитировать вам один момент. Вот по результатам этого теста, секундочку, там был такой вопрос. В тесте был такой вопрос. Какие черты и ценности в наибольшей степени присущи людям в Беларуси? И белорусы, которые отвечали на этот вопрос, у них было две опции. Надо было ответить на этот вопрос применительно к себе лично и ответить на этот же вопрос применительно вообще к белорусам. Понимаете, да? То есть два регистра. И вот что получилось. Это действительно поразительный результат. Какие черты и ценности в наибольшей степени присущи людям в Беларуси? Если мы отвечаем применительно к себе, то на первые три места были вот у следующих основных ценностей. Первое. Уважение человеческой жизни – 50%. Права человека – 43%. Личная свобода – 40%. То есть вы видите, это все те три ценности, которые легли в основание протестного движения 2020 года. Но теперь давайте посмотрим, как на этот же, какой процент поддержали эти самые ценности, какие были ответы, если белорусы говорили не применительно к себе, а применительно к белорусам вообще. Уважение человеческой жизни – 18%. Права человека – 20%. Личная свобода – 14%. Понимаете? То есть белорусы не совпадали сами с собой. О себе индивидуально они думали так, что да, на первом месте уважение человеческой жизни, права человека и личная свобода. Но когда они характеризовали, какие ценности подходят вообще белорусам, то мнение о белорусах было очень низкое. Мы просто, это какое-то перформативное противоречие. Мы действительно не совпадали сами с собой. И если мыслить вот в это, следуя результатам этого теста, то 2020 год стал годом, когда мы совпали сами с собой. Наши индивидуальные ценности, оказалось, что они являются ценностями всего нашего сообщества. Вот чем очень хороша и полезна эта отсылка. В книге две части, и условно их можно разделить охарактеризовать очень кратко. Первая часть посвящена событиям до выборов 9 августа. Вторая часть книги, она пропорционально значительно больше, она посвящена по объему, она посвящена событиям после выборов, президентских выборов 9 августа. Если говорить о первой части книги, в философском плане здесь важно взглянуть на то, как вели себя власти в период распространения ковида. Можно показать, и я это делаю, проанализировать наш режим с точки зрения современного понятия биополитики. Вот я это делаю в первой части, анализирую специфическую биополитику лукашенковского режима, как она проявилась в период распространения пандемии. Мы хорошо знаем, что поведение властей в этот период стало одним из триггеров гражданской солидаризации в рамках организации предвыборной президентской кампании. Как она проявилась в период распространения пандемии?
Мы хорошо знаем, что поведение властей в этот период стало одним из триггеров гражданской солидаризации в рамках организации предвыборной президентской кампании. Еще один важный такой философский ход в этой первой части, где я анализирую условия возможности солидаризации гражданского общества вот на этом этапе, на этапе еще этого предвыборного периода. Здесь я ввожу такое понятие, как политическая триангуляция. Можно сказать, что это метафора, рабочая метафора, но я одновременно использую ее как концепт. Кто знаком с социологическими исследованиями, знает, что слово «триангуляция» в социологии постмарксистской мыслью, думаю, эти имена известны, я показываю, что это некорректная оценка, и вот аргументирую и развиваю вот это понятие политической триангуляции. Структурно было четко выявленное «за что», вокруг которого объединялось протестное сообщество, и условно это «за что» можно обозначить понятием хорошего общества, где в качестве хорошего общества, под хорошим обществом понимается правовое общество. То есть общество или государственное устройство, которое базируется на тождестве, на соблюдении законности. И третий элемент – это гегемоническая фигура, или какой дискурс оказывается гегемоническим, или же вокруг кого осуществляется солидаризация. Мы знаем, что в результате ряда политических процессов такая гегемоническая фигура определилась. Это была фигура Светланы Тихановской, но важно отметить, важно напомнить, что сама эта гегемоническая фигура, сам тот гегемонический дискурс, который вышел на первый план, вот это ключевые такие понятия, основные тезисы и основные задачи, которые решаются в первой части книги. Напомню, она касается периода до проведения выборов 9 августа. Вся вторая часть книги разворачивается и относится к событиям после президентских выборов. То есть фактически анализ касается всех тех событий, которые начали разворачиваться с вечера 9 августа вплоть до силового подавления протеста в конце 2020 года. Мы знаем, что еще были всплески некоторых протестных акций даже в начале 2021 года, но вот этот массовый протест, который я как раз и анализирую, к концу 2020 года он был силовым образом подавлен. Вторая часть книги состоит из 3 самостоятельных глав, и каждая глава организуется вокруг тоже определенных философских понятий. Первая глава называется «Потрясение». В общем-то, слово говорит само за себя. И я хотела бы сейчас сказать несколько слов про возможность философской трактовки опыта потрясения. Понятно, что мы можем использовать слово «потрясение» и в морально-психологическом смысле, как определенное переживание. Мы потрясены. И можно описывать опыт потрясения в такой плоскости. Но можно посмотреть на опыт потрясения, используя философскую оптику. Именно это я развиваю в книге, и что касается концепта потрясения и применения его к нашему опыту, я опираюсь на философские работы чешского философа Яна Паточки, одним из первых подписантов и инициаторов сопротивления в Чехословакии против их тоталитарного режима, против такого коммунистического режима. Хочу отметить, что Ян Паточка умер после допроса, многочасового допроса, его сердце не выдержало, и
вот таким образом он скоропостижно скончался. Он был известным чешским философом, но одновременно очень активно включен вот в такое протестное движение против коммунистического режима. Что такое потрясение как философский концепт? Речь идет о потрясении в структурном смысле. Какого рода структуры человеческого существования, социальной жизни людей претерпевают потрясение? В нашем случае речь идет о потрясении системы здравого смысла. Можно назвать ее системой нормальности. А вот здравый смысл, вообще измерение здравого смысла в жизни любого общества, это очень важно. Очень важно. Это такая невидимая глазу ткань социальной жизни, которая склеивает общество. На здравом смысле держится и воспроизводится жизнь любого общества. Здравый смысл, что он собой представляет? Набор определенных ценностей, нормативных установок, которые не рефлексируются каждый день. Люди их разделяют дорефлексивно. Их жизнь базируется на вере в то, что какие-то принципы определяют жизнь этого сообщества. В нашем случае вот к этому полю измерению здравого смысла принадлежала, например, простая, можно сказать, наивная вера в то, что не могут власти без суда и следствия расстрелять по определению невозможны. Каким бы долгим ни была история авторитарного режима. Надо сказать, что здравый смысл, о котором я сейчас говорю, он, конечно, пересекается, предполагает такое сцепление с тем, что более, наверное, известное вам понятие, с понятием социального контракта. Да? То есть люди верили, что при условии, если политизация в обществе не осуществляется, то возможно в Беларуси нормальная жизнь. И власти не способны на такое насилие, на которое они оказались возможны. То есть структурное потрясение системы здравого смысла означало, что в обществе произошел подрыв базового доверия к своему жизненному миру. На литературном языке, на уровне метафор, это очень хорошо описывается такой фразой, как «выбить почву из-под ног». Да? Почва уходит из-под ног. То есть когда мы просто теряем ориентацию, потому что в обществе происходит что-то, что не могло произойти по определению, согласно той системе здравого смысла, на которую мы опирались. Вот такого рода потрясение произошло в Беларуси. Это был, конечно, травматический опыт. Травматический опыт, который, это такая черная дыра, открывается, и непонятно, как жить дальше. Необходимо какая-то перезапуск. Невозможно жить в подвешенном состоянии. Нужно осмыслить и как-то жить дальше. Как жить дальше, если то, во что ты верил, больше не работает? Система нормальности больше не работает. Вот общество проходит через это потрясение, и следующее понятие, которое я ввожу, как философское понятие, во 2 главе, это понятие возвышенного. Мне кажется, что для того, чтобы понять, как стал возможным развитие массового протеста, который начался, условно, самый большой первый протестный воскресный марш был 16 августа, мы помним. То есть чтобы понять, как стало возможно вот это, фактически национальный протест в масштабах всей страны, нам нужно обратить внимание вот на этот специфический опыт измерения политического возвышенного, речь идет именно о политическом возвышенном, которое развернулось в нашем социокультурном пространстве. Позвольте мне процитировать кратко вот этот момент, когда после ужасной информации, которую мы стали получать с ночи 9 августа, был такой период краткого саспенса в нашем обществе. Да? Информация распространялась из уст в уста, и не было понятно, так а что же дальше. И позвольте мне краткую цитату из книги.
На короткое время в обществе воцарилась атмосфера тревожной неопределенности. Люди столкнулись с немыслимым, которое невозможно было ни принять, ни проигнорировать. Привычная опора для социального взаимодействия была утрачена. В этом состояла фактичность момента. Чтобы прояснить, каким образом общество выходило из состояния тревожной неопределенности и проседания почвы под ногами, нам потребуется понятие возвышенного. И вот здесь вопрос. Как развернулось это измерение возвышенного, которое потом запустило новую процессную динамику? Вот это измерение возвышенного было развернуто благодаря первым женским белым акциям, которые состоялись 12-го и потом широком охвате 13-го. Акции были женскими. Как это трактовать? Вот это отдельный аналитический такое усилие для того, чтобы понять, сказала примерно половину, которую я планировала. Теперь тогда 5 минуточек, да? Все. Ага. Одно питание. Одно питание. Ну, окей. Тогда я все-таки два тезиса озвучу, чисто по структуре книги. Главный тезис 3 главы, где речь идет о противостоянии между протестным сообществом и тираном. Главный тезис, философский тезис этой главы заключается в том, чтобы... Простите, я хочу переформулировать. Обычно мы говорим о том, что этот протест 20-го года, белорусская революция, была против режима Лукашенко. Это корректное утверждение. Но снова-таки, если добавить философскую перспективу, то можно поднять притязание, значимость нашей белорусской революции не только в региональном, но и в принципе в глобальном контексте. Чем важен белорусский протест, белорусская революция 20-го года? Этот протест был протестом против самого устройства власти, против того типа устройства власти, который опирается на суверенную презумпцию насилия. Главная идея этой главы заключается в том, чтобы показать, каким образом белорусский протест проблематизировал понятие суверенной власти. И это очень важный политический жест. Это очень важное достижение белорусской революции. Важное не только для нашего общества. Белорусский мирный протест поставил под вопрос само понятие суверена и суверенной власти. В этом большой вклад белорусской революции для политической мысли и ситуации с демократией, с демократизацией, перспективами демократических обществ вообще в глобальной перспективе. Это очень важно. И по этой линии можно показать, почему критически важно, что этот протест был мирным. И последнее. Наверное, самая полемическая часть этой книги – это не часть, а заключение. В заключении я показываю, каким образом белорусская революция актуализировала национальную повестку, вывела на первый план национальный вопрос
И в этой главе, в заключении, я предлагаю новое понятие национализма или новую трактовку национализма, Чуваць мяне я не которая, на мой ведаю. взгляд, нам сегодня критически А необходима, я на и короткий которая момент больше почув. соответствует и актуальной ситуации и в Беларуси, и в регионе, и, в принципе, в европейском контексте. Мой микрофон Полагаю, выкористовывается, что это добро. основные дискуссии, А вы наверное, телефон наиболее мой горячие подъем. дискуссии предстоят по поводу вот этой национальной перспективе на достижения белорусской революции. На этом закончу. Дякую вялікі вам за тое, што далучыліся. Дзякуй вялікі, Тацяна. Я ўжо разумею, што першае, што вы агучылі, што нам відавочна спатрэбіцца не толькі прэзентацыя, а ў перспектыве дыскусія па гэтай кніжцы, каб мы маглі сапраўды абмеркаваць тое, што напісанае. Дзякуй вам вялікі за гэтую прэзентацыю. Сябры, на жаль, у нас няма часу на пытанні тут, але я ўпэўненая, што спадарня Тацяна з задавальненнем адкажа на вашыя пытанні, тым больш, што шмат хто кніжку ўжо паспеў пагартаць і шмат што гучала ўжо, то карыстайцеся такой магчымасцю, вось можна дзе-небудзь крышачку падалей адысці і там задаць свае пытанні, і кніжку можна набыць на стэндзе Ігора Логвінова, таксама карыстайцеся гэтай магчымасцю. Дзякуй, калі ласка, Тацяна. Шановнае спадарства, зараз у нас невялічкая, абсалютна тэхнічная паўза. Мы выведзем на экран спадара Алеся Белага, які, на жаль, не змог прысутнічаць фізічна, але з намі онлайн. І наступная імпрэза ў нас ужо мае такі перфарматыўны характар. Мы будзем слухаць лекцыю спадара Алеся, але адначасова мы атрымаем шанец нарэшце дазнацца, у чым жа самы цымус. Не ведаю, як вы, але я гадамі думала, што гэтае слово нават не мае перакладу, што гэта проста, такое выслоўе. І сёння не ведаю, як для вас, а для мяне будзе такая рэдкая магчымасць не толькі дазнацца, што ж такое цымус, але і паспытаць яго, за што мы шчыра ўдзячныя Карчме 1863 і Тацяне Бублікавай, ініцыятарцы, арганізатарцы гэтай дыскусіі, адной з ініцыятарак гэтай сустрэчы. Я перадаю ёй мікрафон, каб яна прадставіла удзельнікаў, і праз некалькі хвілін мы будзем запускаць і лекцыю спадара Алеся. Дзякуй вялікі, Лілія. Паважанае спадарства, самы цымус — гэта кніга беларуска-габрэйскіх рэцэптаў. Гэта кніга пра стравы нацыянальнай беларускай кухні. І, лепш адзін раз пакаштаваць, чым 100 прачытаць. І сёння разам са спадаром Алесем Белым, з Карчмой 1863 і беларускамоўнай зорачкай, папулярызатаркай беларускай мовы Лізай Ветравай прыгатуем кароннае блюда з гэтай кнігі, дэсерт маркоўны цымус. Пасля будзе дэгустацыя. Кніжкі можна будзе набыць. І давайте, каб не зацягваць ужо, пачнем лекцыю спадара Алеся. Спадар Алесь, вам слово. Добрый день. Добрый день. Меня бачно, чутно, я просто трошки не ориентуюся. Алло. Добрый день. Зараз. Тебе не чуваць. У нас невялікая тэхнічная заміначка спадара Алеся, пакуль рэжысёр з гэтым пытаннем. Хацелася б запытацца у Ілі і Лізы пра тое, як вам увогуле беларуская кухня. Вось мы жывем у эміграцыі. Ці часта вы харчуецеся беларускімі стравамі, ці гатуеце іх? Добрае запытанне. Ілля, як часта ты гатуеш беларускія стравы? Гатую не так часта. Зараз у Карчме цудоўныя кухары, калі ласка, заходзьце. Я частуюся там і часта ем сапраўды беларускія стравы. І гэта
Дарэчы, вось у прадмове экаактывісты казалі, што самы цымус гэта самая экалагічная кніга. Вось. Я агулам не гатую в жыцці асабліва. І это бачна, верагодна, па маёй ролі. Мы так вырашылі, што Ілля сёння гатуе, а я буду яго натхняць, стаяць побач, балбатаць. Апошні раз я ела, дарэчы, дранікі вот так вось папсова. А з апошняга, што гатавала сама з беларускага, гэта быў яблыкавы пірог з кнігі «Літоўская гаспадыня», які гатаваўся гадзіны 3. Але я змагла, і гэта было файна, і ён быў нават смачны. Вось так. Дзякуй вялікі за адказ. Дарэчы, Ілля, якое самае папулярнае беларускае блюдо ў вашай карчме? Ну там такая... Трымай. Натхняй і з мікрафонам таксама. Сапраўды, самае распаўсюджанае гэта дранікі, іх 4 віды, і таму зразумела, што часцей за ўсё замаўляюць менавіта дранікі. Ну, а на другім месцы гэта качка для паўстанца, такая пражаркай мідл. У нас цудоўная кашачка з журавінавым соусам. Вось гэта, напэўна, адно з самых распаўсюджаных страў. А вот, дарэчы, цікавае пытанне. А з якой бы стравай беларускай кухні ты сябе мог... Вот калі б табе сказалі: «Ілля, а якая ты страва беларускай кухні?» Вау, супер пытанне. Трэба падумаць. Давай я трошечку падумаю. Ну, а ты? А я думаю, што я... Дуже люблю блины. Так, мне тут кажуть, что можно передавать слово Олесю. Презентация починається. Передаємо слово. І дякую великі за нагадку. Так, на днях сетка экалагічных арганізацый Беларусі «Самы цымус» назвала самой экалагічнай кнігай фестывалю. І асноўная прычына, што рэцэпты, з якіх складаецца гэтая кніга, прадугледжваюць выкарыстанне лакальных прадуктаў. Выкарыстанне лакальных прадуктаў – гэта шлях да абароны нашага клімату. Добрый день. Меня бачите чутно, я просто не... Я вас чую, але не ведаеце, чуеце вы мяне, ці бачите. Я тут спрабаваў шарыць экран. Алло? Ау? Давайте вернемся до готовки. Меня чуваць не скончыліся. Вось, і давайте расскажем, што мы тут на самой справе робім. Самы цымус – гэта назва кнігі, і таму прыгатаваць. Цымусам называецца страва з морквы. Яна можа быць як дэсертам, а можа быць як гарнірам да блюд з мяса. Рецепт, по которым готовится цимус, ну вот тут теперь хотела рассказали, что это за рецепт і просто процедуру. Дуже класне питання. Я зараз у прямому ефірі, якраз у мене немає телефону з рецептом, але я можу вам поспробувати пересказати те, що я пам'ятаю. У нас, до речі, основна проблема з Іллем – це те, що, по-перше, ми готуємо це в перший раз. У вас буде унікальна можливість поспробувати. Це не проблема. Ні, це я просто хочу попередити, коли що, ми не винуваті. По-другое, у рецепте написано, что моркву треба варить до стана альденте. Коли хтось із зала ведає, що таке морква у стані альденте, прошу подойти і допомогти нам, як зрозуміти, що таке морква альденте. Ну, але ми віримо у найлепше. Короче, що для гэтага нам треба? Це солодкий рецепт, я сподіваюся. І ще важливо попередити, у рецепті є мед, коли у когось алергія на мед. I'm so sorry, але ви можете запитатися у тих людей, у кого немає алергії на мед, як їм гэта цудовна страва. Нам спотребиться морква,
разынкі, мёд, цукар, трохі сушаных сліў і шчыпка цынамону. Тут сэнс у тым, што нам трэба варыць моркву разам з мёдам і цукрам, то бишь, я так разумею, яно мусіць карамелізавацца. І ў канцы трэба будзе выпарыць лішкі вады, таму гэта трэба дакладна кіпню пакласці. Вось у нас каля 2 літраў. Так, і это таксама ще одна загадка для мяне. Як нам сварыць да стана аль-дэнте, а пасля выпарыць гэтую ваду, каб морква не разварылася. Але мы, безумоўна, будзем намагацца. І пасля дадаём разынкі, слівы і цынамон, і падаецца гатова. Разумею, што звонку падаецца, што гэта дужа просты рэцэпт, але Ілля рэжа ўжо вялікую колькасць морквы, я бачу, як яму складана, таму вось стаю і маральна падтрымліваю. Сёння гэта мой абавязак. Гэта медыйная штучка, нічога не складана, усё вельмі прыемна і проста. Пакуль што, дарэчы, пакуль мы гатуем гэтую моркву, самае складанае – это нарэзаць моркву. Ну, то бишь, вось мы натуральна пачалі яе резаць 20 хвілінаў таму. Мы ўсё яшчэ не нарэзалі 2 кілаграма морквы. Смачна аль-дэнте становіцца. Дарэчы, нам же трэба пільнаваць, каб морква была ўзроўню аль-дэнте. Супер. Спадар Алесь, вы нас чуеце? Я чую, але не ведаю, ці чуеце вы мяне. Тут... Давайте перададзім слово. Ці мяне чуваць? Так, вас чуваць. Ага, добра. Просто што, да, тут Zoom вельмі кепская праграма для Google Meet. Значит, найлепш такі, што я пакуль што не атрымліваецца мне запусціць мою прэзентацыю чамусьці. Дакладней, я яе запусціў, але не пашарыць экран. Я пачну размаўляць, можа, і паралельна буду спрабаваць пераключыцца на прэзентацыю, таму што, ну, мой твар можна бачыць там колькі часу, але больш каштоўны, конечно, тыя кадры, якія падрыхтаваў, якія выкарыстоўваю ў прэзентацыі. Ну, пачну пакуль без яе. Значыць, пра што гэта кніга? Я адразу хочу сказаць, там прагучала, што гэта кніга рэцэптаў, гэта неправда. Ну, гэта там і рэцэптаў таксама, але ніводная з маіх кніг на гісторыка-кулінарную кнігу не ёсць толькі кніга рэцэптаў. Это кніга гісторыка-культурных нарысаў, якія тлумачаць сэнс гэтых рэцэптаў. Таму што, ну, рэцэпты яны патрэбныя кухарам, там, да хатнім гаспадыням. Канешне, ну, я сам гатую трохі, а калі мне была грэсядзіба, пакуль я не эміграваў вымушана, то гатаваў і для гасцей. Ну, больш-менш там прыстойна, ну, скажем так, не пляваліся. Але кніга гэтая, як і папярэднія мае кнігі такога жанру, яна ўсё ж такі пра сэнс страў, інгрэдыентаў, пра тое, што людзі ў іх вкладаюць. Таму што ежа не зводзіцца толькі да спажывання, а прыгатавалі, з'елі, значыць, адчулі, можа быць, нейкі смак, але культурных асацыяцый вакол любой стравы, асабліва тыя, якія называюцца нацыянальнымі, што і робіць іх нацыянальнымі, іх значна больш. І, ну, вось, паглядзіце, які там, скажем, канфлікт недавно быў там паміж літоўцамі і палякамі, літоўцамі і латышамі за халаднік. Наколькі важна там адстаяць прыярытэт. Ці яшчэ да цяперашняй вайны украінска-расійскай ідзе, якая столькі прынесла нам усім гора, была вайна за борщ, калі хто памятае, зусім недавно, там вось літаральна за год да гарячай фазы канфлікта да 22-го году. Ну, гэта не значыць, што толькі войны могуць адбывацца. А мяне па-ранейшаму чуваць, я прашу прабачэння. Тебе не чуваць, бо я не ведаю, ці я гавару у... Ау? Супер. Вас цудоўна чуваць. Оп. Ага, добра. Тады я працягну. Ну, гэта кніга, яна, конечно, не пра вайну.
яна якраз у выключна мірных інтэнцыях напісаная, і сюды адабраныя стравы, якія, скажем так, ну, может быть, не абсолютно симметрично, але якія ў значнай ступені з'яўляюцца знакамі нацыянальнымі для кухні як беларускай, так і кухні габрэяў літвакоў пераважна, якія жылі на тэрыторыі Беларусі і Літвы. І таксама ў некаторых выпадках, не ўсе гэтыя нарацыі у аднолькавай ступені, а некаторыя з іх таксама і пра важнасць гэтых страў для, скажем, для трэцяга ўдзельніка, для польскамоўнай літоўскай шляхты. Вось. І як я у прадмове кажу, мы можам уявіць сабе 3 чалавек, якія ў наш час сабраліся за адным сталом, каб пакаштаваць амаль што аднолькава дарагія ім стравы, але ў гісторыі гэтыя людзі, скажем так, за адным сталом не сидзелі. Яны все ели паасобку, яны былі падзелены сацыяльнымі, рэлігійнымі і іншымі бар'ерамі, моўнымі. Вось. І гэтая кніга, гэта спроба пераадолець бар'еры і прапанаваць вось такую панарамную візію культуры. Ну і, дарэчы, не толькі гастранамічнай культуры, бо я стараюся, каб праз гастранамічную культуру людзі пазнавалі гісторыю, пазнавалі музыку, жывапіс і так далей. Тут шмат розных такіх правакацый, так бы мовіць, у станоўчым сэнсе зашыта. Вось. І может быть, мне там не весь час чуваць, но бачна, але я спадзяюся, што прынамсі чуваць. Вось. Да, я хотел еще раз, конечно, выбачиться, что не здолеў праз гэтыя ракетныя атакі з Ірана і Хізбалы прыляцець, потому что скасавалі спачатку один мой рэйс, потым я купіў іншы білет, скасавалі і другі. Вось, мне вельмі з гэтай нагоды, конечно, сумна, бо я хотел вельмі прысутнічаць фізічна. Ну, такая, як бы, вось наша доля, бо мы вступілі ў паласу такіх войнаў. А гэта кніга, я падкрэсліваю, это ў тым ліку і спроба пратэсту супраць войны. Чаму кніга так называецца? Яна, ну, вось, у беларускай, рускай, польскай мове это выраз, самы цымус, ён як бы адбег ад свайго пачатковага значэння. Таму што у габрэйскай кухні, ну, не цымус, а цымес, там ёсць адпаведны на раздзеле праводзіцца так бы розніца. Цымес — гэта назва стравы, цымус — гэта такая ўжо беларускае народнае пераасэнсаванне, якое шырэй значыць, чым гастранамічнае. Ну, габрэі калісьці цымес вельмі любілі, гэта лічылася як бы адной з найбольш смачных страў. І калі яны там паміж сабой размаўлялі пра гэтую страву, то размаўлялі з захапленнем, і гэта, скажем, дзесьці там іншыя народы-суседзі гэта падслухалі, там, ну, і нават часам, можа быць, не зусім разумеючы, што гэта такое, яны саму інтанацыю вось гэта захаплення улавілі, і такім чынам самы цымус стала азначаць нешта самае не толькі смачнае, але самае важнае, самае славутае, значыць, вось нешта такое. І так, сапраўды, многія там сёння нашы сучаснікі гэты выраз ужываюць абсолютно не разумеючы, не памятаючы, што ў яго ёсць абсолютно канкрэтны гастранамічны прататып. Ну, цум эсен, магчыма, да еды, ці да ежы, калі з нямецкай з ідыш перакладаць. Цымус часцей за ўсё гэта вось страва з морквы, это можа быць вось дэсерт, але гэта можа быць і асноўная страва, там можа быць уключацца мяса, там бараніна ці ялавічына, а заміж морквы гэта можа быць, напрыклад, бручка. І я ўжо калі дапісваў кнігу, я са здзіўленнем даведаўся, што не толькі вось гэтае значэнне пераноснае ў беларускай мове мае,
слова. Але што, ну, прынамсі, вось на захадзе гарадзеншчыны, там у такіх каталіцкіх раёнах, там Адэрск, Індурах і так далей, вось, што там гэта пранікла глыбока ў побыт вось каталіцкага мясцовага насельніцтва. Ну, зразумела, ад габрэяў было прынятае, і вось там пад назвай агласоўкай такой цымас. Гэта страва вядомая, яна як бы там нават увайшла, там, калі не памыляюся, гэта група страў з Адэльску, включаная як бы як з'ява нематэрыяльнай культурнай спадчыны, там афіцыйны рэестр Рэспублікі Беларусь. І, значыць, такім чынам гэта і ў беларускую кухню, ці там у крысовую кухню, беларуска-польскую кухню, там літвінскую кухню увайшло просто як страва таксама. Вось. І прынцып падбора страў у кнігу быў такі вось, як бы тое, што аднолькава дорага, ці амаль аднолькава дорага беларусам і габрэям літвакам, а часта і літвінам, шляхце, якія ўжо зараз як бы не існуюць. Саміх габрэяў, правда, таксама ў Беларусі засталося вельмі мала, уключаючы нават паўкровак, там, чацвярцінак і так далей. Ну, але памяць пра стравы ўсё ж такі часам захоўваецца. Яшчэ некалькі страў, пра якія я хацеў сказаць. Крупнік зацірка. Гэта стравы вельмі бедняцкія, пераважна, як яны ўспрымаюцца, хаця тут ёсць таксама агаворкі. І крупнік зацірка складалі аснову рацыёна беднякоў габрэяў, беднякоў беларусаў. Ну, вось ёсць апавяданне, добра вядома, са школьнай праграмы з Мітрака Бядулі, які на самой справе быў Шмуэлем плаўнікам. Вось, 5 лыжак заціркі, дзе вось паказваецца, што часта зацірка была страва, якую варылі з апошняй мукі, ці там з мукі, якую удалося дастаць ужо выпадкова у час нішчымніцы вясной, калі ўжо сканчаліся запасы. Ну і таксама, напрыклад, зацірку паводле ўспамінаў, таксама, калі маглі дастаць муку, варылі вязні мінскага гета, якія амаль усе загінулі ў Халакосце. Зацірка, як і крупнік, была асновай рацыёна вязняў лагера ў Картуз-Бярозе, які існаваў у канцы 30-х гадоў, калі санацыя такі ўжо быў на максімальна жорсткім рэжым. Вось. І гэта наклала свой адбітак на вобраз гэтых страў. Хаця на самой справе яны маглі быць не толькі такімі. Вось прачытайце раздзел, напрыклад, пра зацірку, наколькі яна шматаблічная на самой справе і наколькі складаная гісторыя, і што насамрэч, скажем, вясной, калі рабіліся розныя запасы там, ну, квасілі, все там салілі і так далей, вэндзілі, таксама нагрыхтоўвалі і так званы зацеркі, фактычна такая крупа яечная у запас, і цалкам такія багатыя людзі цалкам з нармальным узроўнем дабрабыту нарыхтоўвалі гэтую зацірку, калі ласка, і яна не ўспрымалася як сімвал беднасці, нэнзы, бяды. Таксама і крупнік мог варыцца там з мясам, там з рознымі, ну, ясна, там з грыбамі. Ну, там, хаця у такіх найбольш бедных ён максімум забельваўся там малаком. Прачытайце пару анекдотаў пра крупнік, дарэчы, якія габрэйскіх анекдотаў, якія я сабраў. Адзін з аспектаў кнігі, што калі я кажу пра габрэйскую частку гісторыі гэтых страў, вельмі часта аказваецца, што гэтыя стравы сціплыя перасеклі акіян разам з габрэямі, ну, на трансатлантычных параходах, калі вось ішла масавая эміграцыя. Не толькі ў Злучаныя Штаты Амерыкі, але таксама ў Мексіку, Аргентыну, Бразілію. Дарэчы, некаторыя з рэцэптаў у кнізе, асабліва рэцэпты дранікаў, яны такія максімальна шырока
прыведзены як вось гэтыя габрэйскія дранікі бульба-латкіс з акіянам набывалі зусім іншага мясцовага каларыту. І адзін з пасылаў маёй кнігі, які, ну, здаецца, он гучыць у прадмове, там і дзе-нідзе рассыпаны і па іншых раздзелах, это ў тым, што цяпер, калі так шмат нас трапіла ў эміграцыю, мы можам таксама ўзяць гэты габрэйскі прыклад, пайсці па слядах тых самых страў, якія, дзякуючы габрэям, у некаторых выпадках сталі знакавымі, вядомымі шырока. Ну, это датычыць перш за ўсё кнышоў, гэта датычыць той же там некай ступені кішкі, тых жа дранікаў бульба-латкіс. Вось. І цяпер мы, эмігранты, можам выкарыстоўваць гэты досвед, ісці ўжо часам па прокладенной до нас каляіне, спасылацца на вось гэтыя все адносна вядомыя у англасаксонскім свеце гісторыі і карыстацца імі, каб рэпрэзентаваць саміх сябе. Спадар Алесь, ці можна хвілінку? Вы прапанавалі пачытаць анекдот з габрэйскай кухні пра крупнік, мы яго знайшлі, ці можам пачытаць услых? Так, там ёсць нават 2 анекдоты пра крупнік. Ну, калі ласка. Што ж, дуже нечакана. Я, канешне, знатная каламбурыстка, але зараз анекдот пра крупнік. Называецца крупнік у нью-йоркскім рэстаране. Галдштейн 10 гадоў ходзіць у адзін і той жа рэстаран на Манхэттане. Амаль штодня і шторазу замаўляе крупнік. Аднойчы афіцыянт прыносіць яму суп, як толькі той заходзіць. Галдштейн кажа афіцыянту, які ўжо адыходзіць на кухню: «Хачу, каб ты пакаштаваў гэты крупнік». Той здзіўляецца: «А ў чым рэч? Вы ж кожны раз яго замаўляеце». «Не, я хачу, каб ты яго пакаштаваў». А вам ён хіба не падабаецца? Я тады прынясу нешта іншае. Не дуры мне галавы і пакаштуй. Афіцыянт з кіслай мінай нарэшце пагаджаецца, але азіраецца і кажа: «А дзе лыжка?» «Вось менавіта», адказвае Галдштейн. З анталогіі габрэйскага гумару рабіна Йосыфа Цялушкіна. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дякую, да. Спадар Алесь, выключаем наш микрофон. Так, калі мяне чуваць, то я тады працягну. Так, я еще, может быть, зараблю спробу запустить презентацию. Чему мне не запускается презентация? Тут есть, а вось не подхопливая. Так, не подхопливая. Ну, добре, я буду спробовать, тем не менш, як атрымаецца. Ну, вось, ну, крупнік, дарэчы, я пишу, ну, я скажу, что я в этой кнізе максимально падрабязна разгледзеў як габрэйскі, так і беларускі бок гісторыі кожных страў. І калі казаць, напрыклад, пра крупнік, то для мяне самае сумнае, самы сумны момант у гісторыі, беларускай гісторыі крупніка у тым, што само слова гэтае вымылася з абароту. Што, ну, вы скажем, калі Літкон, завод харчовых канцэнтратаў, славуты наш, выпускаў адпаведны канцэнтрат, ён называўся суп перловой грибной, не требующий варки. Ось, так что, ну, як бы вось тому бюрократичному, вот этому тоталітарному беларускому мыслу, якое, так бы, якое шукало себе, якое знайшло себе нарэшце ў красавцах, не выпадково, уже концентрат, это уже як бы трыумф. Але вось такія бяскрыўдныя рэчы, якія падрыхтоўвалі трыумф красавства, гэта вось гэтыя неахайнасць у думанні, выкарыстанні слоў, і ў тым, што просто, вы скажем, там слово крупнік, да, як бы там, ну, это, ну, Польшы, это неабходны элемент культуры, да, там, ну, все, колькі там, ну, і канцэнтраты ў тым ліку выпускаецца, але
кожная хатняя господыня, конечно, ведает, что такое крупник. Ну, у Литве это у жаночай форме кровопения, потому что крупникас это у литовской мове за напоем алкогольным зарезервовано. Вось, а у белорусской мове и крупникас, и кровопение это одно слово крупник. Вось, але кажу белорусской мове, але реально никто не користається этим словом. Хотя нават суп товарить, ну суп перловый скажут, да, там вось, ці просто ніяк его не назовут. Вось. И такой драбязы, такой беды, да, что там, ну, не уживается слово. И не уживается 1000 інших слов, ці 10 000, які складають основу культури. І в выніку это все не патрэбна, в выніку, скажем так, ёсць беларускі дабрабыт сучасны там з гэтымі там, ну, з крэдытамі, з машинамі, з нерухомасцю, такой бы там, але пры гэтым людей катуюць в турмах, это лічыцца нормай, і гэта наступствы гэтай няхайнасці і абыякавасці да культуры побытавай, перш за ўсё. Это вось, ну, прабачце за такі эмацыйны выступ, але это тое, ну, так, як сказваецца вось гэта беларускі культурны рэальнасць, беларуская рэчаіснасць, якая дасягнула сваёй вяршыні у наш час, і, можа быць, яна яшчэ будзе расці ў гэтым жа кірунку далей. Вось гэта, так бы, то мне хацелася б просто звярнуць увагу тых, хто прачытае гэту кнігу, задумаецца, ну, не толькі пра гэту рэцэпту, гэта не толькі кніга рэцэптаў і не столькі кніга рэцэптаў. Это кніга пра культурныя сэнсы, пра то, наколькі яны важныя і наколькі катастрафічныя рэчы адбываюцца, калі мы гэта занядбоўваем. Вось. Ну, я сказаў пра крупнік, пра зацірку. Значыць, якія тут яшчэ у нас ёсць стравы агульныя з габрэямі. Ну, для мяне, скажем, то ўвогуле нават не стаіць выбор, потому что во мне ёсць генетычна і той, і другі бок. І, власна, таму кажучы, можа быць, я таму і напісаў гэту кнігу, таму што во мне гэта канфлікта, так бы, альбо не існавала, альбо ён даўно нейкім чынам быў вырашаны. І таму, ну, мне лягчэй было, скажем так, вось, паглядзець на гэтыя стравы з двух бакоў, на стравы, на іх гісторыю, на іх сімвалізм. Скажу пару слоў, як доўга пісалася гэта кніга. Першыя кавалкі тэксту, якія ў выніку яе ўвайшлі, былі напісаныя ў 2007 годзе і былі апублікаваны ў складзе некалькіх нарысаў, ну, прыватнасці, як раз пра крупнік, пра зацірку, там яшчэ некалькі. Была такая серыя «Наша страва» у нашай ніве, з якой пазней паўстала і аднайменная кніга. Але я ў той момант, калі я пісаў вось гэтыя нарысы, як бы чыста беларускія, я яшчэ мала што ведаў пра габрэйскі бок гісторыі гэтых страў. Это бы прыйшло значна пазней, я зацікавіўся гэтым гадоў праз, не ведаю, ну, праз 7-10 пасля гэтага, вось. І, ну, і вось гадоў праз 7-10 у мяне ўзнікла ідэя напісаць кніжку вось пра гэтую, пра літвацкую кухню і пра яе сувязі з кухняй беларускай, вось, і гэта ідэя паступова, ну, я збіраў, і меня завёл адпаведную тэшку на ноутбуку, вось, збіраў туды розныя вось такія анекдоты, гісторыі, карцінкі, успаміны, все, што толькі можна было знайсці. А канчаткова пісаць кнігу я вырашыў ужо трапіўшы ў эміграцыю у 22-м годзе. Я пасля адседкі, ну, такой невялікай 15 сутак, прызямліўся тут у красавіку 22-го году. Першыя паўгоды у меня быў абсалютны шок, я просто адаптаваўся, як фізічна выжываць, такую працу знайсці, дзе жыць, што есці там і так далей. І мне было не да таго, а праз паўгады я пачаў думаць, якую наступную кнігу я хачу пісаць, таму што ў маім партфелі іх некалькі. І вось я перабіраў, там я думаў, што, ну, розныя былі варыянты, зрабіць працяг кнігі «Наша страва», альбо напісаць кнігу пра нашы зёлкі, пра нашы дрэвы, якія таксама ў нейкім тэмпе пішуцца.
Вось. Але ў выніку я падумаў, што ну вось паколькі я перажываю гэту спробу, такую вельмі балючую спробу адаптацыі да ізраільскай рэчаіснасці, то нейкім такім рытуальным дзеяннем, каб дапамагчы гэтаму, будзе праца над гэтай кнігай. Хаця тут трэба зрабіць агаворку, што тая кухня, якая апісана, кухня там ашкеназская, літвацкая, якая апісана ў кнізе самы Цымус, она вельмі далёкая ад актуальнай ізраільскай кухні, таму што ну, першыя некалькі дзесяцігоддзяў існавання дзяржавы Ізраіль, там, ну, вось якраз прыкладна да вайны суднага дня, до 73-го году, ашкеназская культура дамінавала, і ашкеназская кухня дамінавала. Пераважная большасць, скажем, рэстаранаў Тель-Авіва до 73-го года прыкладна былі вось якраз ашкеназскія, там, і вось все гэтыя стравы, пра якія я пішу, і некаторыя іншыя, яны якраз былі вельмі папулярнымі, на ліку рэстаранамі і хатнімі стравамі ў Ізраілі. Але у 73-м годзе, калі адбылася гэта катастрофа суднага дня, якая ну, вельмі падобная на тое, што адбылося год таму, 7 кастрычніка, то як бы адразу ну, так вось павісла такая, скажу, неловкая пауза, так бы у нейкай ступені вось гэтая ашкеназская дамінацыя была объявлено, ну, там, не голосно, может быть, такой виной, и стали больше на первый план высовываться вот, эти усходние габры, мизрахи и сефарды. И в вынику резко, ну, литерально там, я читал, что лезть не за несколько месяцев позачинялись там, скажем, рестораны ашкеназской кухни, и теперь у Тель-Авива осталось там, может быть, 3, там 3,5, мовно кажучи. Недавно, до речі, один із зачинився, доволі популярний. Вось. І гэтая кухня отступила на другі план. У кнізе трошки присутнічає ізраїльські актуалії, там, ну, у розділах там про гефілте фіш, про фаршовану рибу, там у певній ступені там і про драніки, там ось. Ну, але актуальная ізраїльська кухня, она пераважна ўсходняя, і вось гэты усходнееўрапейскі, блізкі да беларускага, польскага, літоўскага кампанент ёй працягвае вымывацца па меры таго, як вось гэтыя пакаленні сыходзяць. Хаця, можа быць, вось гэтыя там, ну, трошкі імпульсу надае вось гэтыя новыя хвалі эмігрантаў, якія вось у сувязі з вайной прызямліліся. Ну, але публічна, вось, скажем так, гэта тая кухня, якая апісана ў кнізе самы Цымус, яна амаль што не прысутнічае. Ну і вось як бы там год прыкладна я працаваў над гэтай кнігай. Першым вже канчаткова здаў у рэдакцыю. Ну і пэўны час заняла яшчэ і праца у самой рэдакцыі. Я вельмі рады таму, якой кніга атрымалася. Яна годная, яна прыгожая, дзякуючы мастаку ілюстратару. Вось. Калі казаць пра якім чынам фармавалася гэтая агульнасць, да, страў, пра якую я кажу, яна з двух бакоў ішла. Некаторыя стравы габрэі прывезлі з сабой і зрабілі папулярнымі ў Літве і Беларусі, ці былі пасярэднікамі, скажем так, у перадачы іх. Ну, вось, перш за ўсё, дранікі, да, гэтыя дранікі, бульба-латкіс. А некаторыя яны тут навучыліся гатаваць. І калі мы кажам пра эміграцыю, ну, эміграцыю не столькі у Ізраіля, а больш за акіян, тут туды яны взялі іх з сабой у якасці такіх просто звычайных хатніх, а часам яны зрабілі з такімі візітоўкамі ашкеназскай кухні за акіянам. Вось. Ну, это вы пачытайце раздзелы пра кнышчы, пра баранкі бейгелі. Вось. Там гэта у пэўнай ступені пра дранікі таксама, таму што дранікі, ну, таксама яны габрэі спачатку іх прынеслі як пасярэднікі у Беларусі. Прычым гэта здаралася вельмі позна. Я толькі, ну, вось у працэсе працы над кнігай я усвядоміў канчаткова, ну, і расставіў для сябе ўсе кропкі над «і», таму што я гісторыяй дранікаў займаўся там каля 20 гадоў.
расставіў сябе расклаў па паліцах у галаве канчаткова, калі працаваў над гэтай кнігай. Вось, і дранікі вельмі позна трапілі ў Беларусь, гэта уже самы пачатак 20-го стагоддзя, а само слово распаўсюдзілася як у літаратурнай мове яшчэ праз паўстагоддзя, у другой палове 1950-х гадоў. І, дарэчы, вось цікава, што габрэйская назва бульба-латкіс, да? Вось, яна якраз адпавядае таму, што і было найбольш распаўсюджаным абазначэннем бульбяныя аладкі ці бульбяныя бліны. У некаторых рэгіёнах і дагэтуль, там, можа быць, у вёсках слаба выкарыстоўваецца слово дранікі, так і называюць бульбяныя бліны, бульбяныя аладкі, бульвы блінай па-літоўску. Вось, і гэта самае распаўсюджанае, як бы такая карэнная. Дранікі, это было пачаткова дыялектнае слово з усходу Гомельшчыны, якое там, ну, праз пэўны збег акалічнасці стала агульнанацыянальным. А вось атрымліваецца, што бульба-латкіс, да, ідышскае слово, яно якраз блізкае да таго, што было асноўным беларускім абазначэннем стравы доўгі час. Спадар Алесь. Ну, дарэчы, давайте расширим. Спадар Алесь, а можна у вас запытацца, удакладняючае пытанне? Так латэкс – гэта тое, што паходзіць ад ладак? Ці правільна мы разумеем? Латкіс. Так, увогуле гэта слово гэта грэцкае паходжання. Аладка ці аладак. Дарэчы, вось па-украінску, здаецца, літаратурную аладок, а па-беларуску жаночы род, аладка. Вось, это ад слова эладион, а эладион, в свою чергу, просто элеон, алей. Это тое, што, па сутнасці, это тое, што пасмажана на алеі. Вось. Ну, а слово бульба, бульве па-літоўску, гэта, ну, як бы некая такая цыбуліна, там, клубень, да, вось, як бы. І вось одно слово лацінскае паходжання, другое грэцкае, ну, але вось у беларускай мове яны перасекліся, і ў такім складзе трапілі таксама і ў ідыш. Спадар Алесь, дзякуй вялікі за гэтую экскурсію моўную. А ў нас тут нешта новае адбываецца ў гатоўцы. Ці можаце вы даць 2 хвіліны, мы раскажам, што там з нашым цымусам і вашым цымусам адбываецца? Задавальненне. Ну што ж, паважаныя беларусы і беларускія ў зале. Цымус на 99% гатовы, у вас будзе унікальная магчымасць яго паспрабаваць. Зраблю адразу агаворку для вашых страўнікаў. Гэта, безумоўна, традыцыйны рэцэпт, але крышачку з аўтарскай інтэрпрэтацыяй, улічваючы тыя умовы, у якіх мы гатуем. Карацей, моцнасці пліты не хапіла, каб выпарыць проста ваду да канца, таму не зусім карамелізавалася і цукралізавалася морква, але мы паспрабавалі, яна салодкая і падаецца дастаткова смачная. Вось так. Таму пасля прэзентацыі, нават, можа быць, зараз пакрыху, вы можете падыходзіць і дэгуставаць тое, што ў нас атрымалася. Рэцэпт, насамрэч, дужа просты. Мы нарэзалі моркву, у вадзічку лепш, ну, так як я ўсё ж такі знатная кухарка, якая тут шмат чаго рабіла, перадам слова Іллю, і ён распавядзе, як ён гатаваў гэтую страву і як я яго падтрымлівала, і як моя падтрымка была важная ў гэтай справе. Абавязкова пра гэта таксама скажу. Дзякуй вам. Да, вельмі проста. Гэта я упершыню сутыкнуўся уласна руч з гэтым рэцэптам, але ён сапраўды цікавы. Морква, тое, што падабаецца дзецям, як не дзіўна. Яе наразаем такімі колцамі. Гэта як бы манеткі. І таму гэтая страва яшчэ можа быць да багацця, не толькі салодка, не толькі для вяселля. Адварваем у вадзе з крыху, дадаем туды мёд і цукар. На 2 шклянкі вады гэта 1 сталовая лыжка цукру і сталовая лыжка мёду. Потым гэта ўсё адварваецца да таго, каб выкіпела ўся вада і крыху так вось карамелізавалася наша морква, але яна каб засталася ў стане альдэнте, каб не разварылася ушчэнт. Потым у нас ёсць разынкі, якія мы замачылі ў кіпені.
Ёсць таксама звычайныя разынкі, калі хочаце, можна таксама дадаваць. Чарнаслів уже парэзаны і цынамон таксама можна зверху пасыпаць. Невялічкі у нас такія ёсць кубачкі ці талерачкі для гэтага дэсерціка. Відэльцы, калі ласка, падходзьце, частуйцеся. Я думаю, гэта сапраўды вельмі проста, вельмі нават гэта дзеці могуць гатаваць. Пры гэтым гэта салодка і вельмі цікава, незвычайна. Так, у нас крышечку все пошло не по рецепту и вода не выкипела. Для самых шаленых наведвальников и наведвальниц прадмовы мы крышечку слили воду. Я назвала это цимусовый компот, калі у вас есть жаданне паспрабаваць. Мы таксама будем не супраць. Але ще раз скажу, гэта толькі для самых шаленых і упэўненых у сваім страўніку людзей. Дзякуй. Ліза, ну навошта ви на себе так нагаворюєте? Набывала моркву ўласнаруч я. Дзякую за гэтае слово ўласнаруч. Я давно яго не чула, мне дуже падабаецца. І яна фермерская, вырашчаная тут, на гэтай землі. І з-за таго, што стравы, якія знаходзяцца ў гэтай кніге і рэцэпты, прадугледжваюць выкарыстанне мясцовых прадуктаў, беларускія эколагі назвалі гэтую кніжку самай экалагічнай кніжкай фестывалю прадмовы. Класная прэзентацыя, класны рэцэпт, запрашаем дэгустацыю і запрашаем набываць кніжкі з аўтарскімі ілюстрацыямі Юрія Таупкіна. Гэта вядомы беларускі архітэктар, который тут, не архітэктар, а знаўца архітэктуры, который тут жыве, на жаль, не змог прыйсці. Я пра тое, што гэтая кніга не толькі карысная сваім практычным, гістарычным, лінгвістычным, але яшчэ і эстэтычным бокам. Малюнкі клёвыя. Набыць гэтую кніжку можна на фестывалі, на ярмарцы, вось на стэндзе Букест, вось у гэтым куце. І яшчэ ёсць час для таго, каб задаць аўтару пытанні і сказаць тое, што дужа варта сказаць у апошнія 5 хвілін. Спадар Алесь. Так, я буду вельмі рады адказаць на пытанні. Калі не будзе, то у меня есть еще там пару слов, які я хотел сказать. Ну, але я заўжды аддаю перавагу адказам на пытанні перад уласным маналогам. А яшчэ пытанне, Ліза, ці зможаце вы сфотаграфавацца з жадаючымі для соцсетак? Ілля, і вы, і разам з цимусам і з кніжкай? Ну, то вось такія прапановы, паважанае спадарства. До речі, выглядае дастаткова смачна. Я нават ганаруся, што пры маёй падтрымцы вось такое атрымалася. Таму запрашаем на дэгустацыю. А яшчэ ж, гэта ўсё дужа карысна. Толькі калі у вас няма алергіі на мёд. Так, ёсць відэльцы, рукамі есці не прыйдзецца, але калі вы дужа хочаце, мы не зможам вам забараніць. Ну і, конечно, у вас ёсць унікальная магчымасць падысці да мяне, задаць пытанне, я вам пагадаю на гэтай цудоўнай кнізе. Спадар Алесь, яшчэ слова вам, і арганізатары падказваюць, што час завершацца. Я еще на один аспект хочу звернуть увагу. Есть у некалькіх нарысах книги разглядаецца розніца прынцыповая паміж кухнямі габрэяў-літвакоў і больш паўднёвых габрэяў, Польшчы, Украіны, поўдня Беларусі па лесе, якія пераважна былі хасідскага веравызнання. И часто мы называли галичанами, потому что эпицентр культуры и религии был у тогочасной, у 19 веке, у Галиции, у австрийской Галиции. Вот. И про так званую gefilte fish line, линию gefilte fish. Ось габрэі-літвакі лічыліся людьми такими
стриманными, лаконичными, рациональными. Это супротивставляло их вот этим эмоційним, часом иррациональным габрэям, хасідам поўдня. Вось. І гэта адбівалася таксама і ў кухні. І вось, калі такія стравы, як фаршыраваную рыбу, гефілте фіш, як фаршмак, як само слово фаршмак абсолютно невядомае, абсолютно новае для нас і прынесенае, так то ёсць назва гехакте геринг, просто сечаны селядец. І кугель з локшыны, ну і некаторыя іншыя стравы, але вось гэтыя тры перш за ўсё. Яны у нас у Літве, ну у Літве гістарычнай, у Літве сучаснай, на захадзе сучаснай Беларусі гатаваліся все вельмі проста: соль, перац, все. У той час, як у больш паўднёвых версіях, туды там і цукар, і мёд, і разінкі, і цынамон, і курага, і все, што хочаце, так, ось, як бы. І таму, як бы, звычайна фаршыраваная рыба рабілася ледь не дэсертам. Вось, як бы. І вось гэта адна з такіх таксама асаблівасцяў, якія варта ведаць. Ну, там шмат розных даволі глыбокіх рэфлексій на гэты конт можете прачытаць, асабліва ў гэтых трох нарысах, пра які я кажу, і асабліва ў нарысе пра гефілте фіш, пра фаршыраваную рыбу. Ну, калі будуць пытанні, все ж таки, то з радасцю адкажу. Мы хотели прапанаваць людзям падзяліцца сваімі ўражаннямі пра страву. Я пакаштавала, хацела сказаць вялікі дзякуй кухарам, хацела сказаць вялікі дзякуй вам за рэцэпты, за кнігу, але мне вось падалося, што не хапае солі. Можа быць, гэта ўжо мой такі сапсаваны густ. Ці хацелі б вы, дарагія людзі, падзяліцца сваімі меркаваннямі ці ўражаннямі пра страву? Ну, я, наприклад, мені солі тут не хочеться, каб яна адчувалася, а мне хацелася б, каб морква яна была ў выглядзе вось не манетак, а ў выглядзе пюрэ, вось, каб яно было пюрэріраваная вось такая страва і ўжо пасыпаная там рызынкамі, мне здаецца, было б так смачней. Ну, бачыце, манеткі — это ў нейкай ступені прынцыповы момант, потому что сапраўды их наразали так и асоциировали у габрэйскім фольклоры с золотыми монетами и готовали эту страву. Ну, она такая трошки чароўная, как бы, так бы, как это такое пожадание, ну, той семьи, там, гостям, как был гэты добробыт, да, как она притягивала вот эти золотые монеты реальные. Так што... Спадар Алесь, яшчэ адно меркаванне ёсць пра страву. Пасля таго, як вы скончыце, я перадам мікрафон. Я скончыў, я сказаў. Падзяліцеся, калі ласка, ці спадабалася вам? Страва мне спадабалася, на самай справе. Іншая рэч, што я таксама лічыў бы, што трошку солі тут не хапае. Але гэта маё прыватнае меркаванне, таму я не претендую на, як кажуть, істину опошньої інстанції. Дякую вялікі. Яшчэ Вільгельм хоча сказаць адно словце. Мне bardzo сподобалося, bardzo смачно. Ну, дякую вялікі. Заканчиваем. Ці заканчиваем? Ну, давайте заканчивать уже. Спадар Алесь, вам слово і дякуй. Ну, я вельмі удзячны всім, хто прыйшоў. Я не бачу, сколько людей, ну, так, по голосах чую, что быццам бы не пусты зал. Раю набываць гэту кнігу, раю уважліва прачытаць, раю удумацца. Ну, я спрабаваў зашифраваць у ёй значна большым, чым сказано наўпрост. Яе можна экстраполировать там па-за кухняй і многія іншыя галіны культуры. І, в прынцыпе, яна ну, датычыць, можа быць, не толькі чыста габрэйска-беларускіх стасункаў. Ну, я лічу, што трэба больш шырока інтэрпрэтаваць беларускую культуру, трэба глыбей яе ведаць, трэба глыбей ведаць сувязі
з іншими культурами культивувати реально у побыті. Тому що, ну, якби, звичайно, ну, просто заховатися, там, некий народ може тільки коли ось він просто, як квант, кожний поособку робить на своєму місці, не выглядит демонстрації великій публічності, а просто, якби, там, ну, коли він готує національні страви, споживає, коли він популяризує їх просто своєму ближньому колу, то это самое важное, что можно зробить, и это значно важнее, чем походы со стягами. Ось я пропоную таким чином глядеть на культуру і на то, ось, на то, що написано в этой книге. Дякую. Дякую, вялікі спадар Алесь. Дякую, што мелі цярпенне дачакацца свайго эфіру. Маё шчырае спачуванне, вы просто не бачыце залю, не адчуваеце гэтыя пахі, не бачыце, з якім задавальненнем усе частуюцца цымусам. Але спадзяюся, будзе яшчэ нагода прыехаць, будзе яшчэ нагода прыгатаваць, пабачыць, падзяліцца, пачуць пытанні. Дзякую вам вялікі, што былі сёння з намі. Нагадваю, што гэта была такая вельмі нетрывіяльная прэзентацыя кнігі «Самы цымус», якая выйшла сёлета ў выдавецтве «Гутенберг Паблішинг» за аўтарствам спадара Алеся, знанага даследчыка, знанага аўтара датычнага беларускай ліцвінскай кухні. У нас за 6 сезонаў прадмовы шмат што адбывалася, але гатавалі мы, на маёй памяці, другі раз. Там шынкавалі, там трошкі не тое, а вось каб гатавалі, гэта сапраўды першы раз, і моя шчырая ўдзячнасць карчме 1863. Шчырая ўдзячнасць Лізе, Іллю за гэты выклік. Нагадваю, што ёсць яшчэ, я вось просто бачу, там відэльцы трачаюць, ёсць яшчэ порцыі, можна падысці пачаставацца. І, канешне, дзякую вялікі, Тацяна, за імпрэзу. Падзякуем. Вось Андрэй Хаданович падказвае. І, дарагія сябры, перфарматыўная частка на гэтым не сканчаецца, таму што у нас наступны выклік. Бачыце, тут ва ўсю ідзе падрыхтоўка. І праз, давайте зробім час абедзены, таму праз 5 хвілін я папрашу Андрэя Хадановича і Сергея Календу з незвычайнай прэзентацыяй кніжкі «Стрыжэ і піша».
Раз. О! Цудоўна. Ці будзе ён дабіваць, ці... Добрыя людзі, ці чуваць мяне з такой адлегласці ад мікрафону, бо па тэхнічных прычынах ён будзе на адлегласці. Добрыя людзі, падцягвайцеся да сцэны, бо такого вы дакладна не бачылі яшчэ. Я выклікаю Сергея Календу, ці ёсць ён у зале. Апладысменты вельмі шаноўнаму аўтару, а выклікаю я яго адначасова ў двух якасцях. Захопленая Беларусь даўно сочыць за кар'ерай Календы пісьменніка і радасна сёй той карыстаецца з яго майстроўства цырульніка высокага класу. Сергей вырашыў упершыню паяднаць гэтыя дзве творчыя іпастасі і напісаў мастацкую кнігу, кнігу кароткай мастацкай прозы, стрыжэ і піша на матэрыяле свайго цырульніцкага досведу. Мы вырашылі пайсці далей і прэзентацыю зрабіць таксама ў цырульніцкім стылі. Таму я з мадэратара пераўвасабляюся ў кліента, а вельмі шаноўны пісьменнік, застаючыся пісьменнікам, пераўвасабляецца і магія Дэвіда Копперфілда закрэслена Сергея Календы сёння для вас. Нават Хадановича можна ператварыць у чалавека бліскучым дотыкам нажніц, грабенца ці чым наш майстар карыстаецца. Прывітайма. Сергей, цябе не чуваць пакуль? Раз, два. Оп. Раз, два, тры. Карыстайцеся. Итак, прывітанне. І з гэтай нагоды, што нарэшце да мяне у крэсла трапіў Андрэй Хаданович, я вам прапаную 1000 еўра і будзе, што вы запросіце. Вы ўжо не збяжыце. 1500. І будзе як Кейт Флінт, напрыклад. Продзі. Сергей, не затяг... Мне і так страшно, не затягвай моцна шыю. Наша размова будзе максімальна набліжаная да размовы кліента і майстра. Сергей, я буду цябе называць майстрам уже з двух падставаў, як бы. Ну і прытым, тэарэтычна сярод кліентаў мог да цябе... О, цудоўна. Да цябе ж мог зайсці мадэратар тваёй уласнай прэзентацыі, літаратуразнаўца, ці проста калега-пісьменнік, які даўно за табой сочыць, чытае твае творы, і некалькі такіх пытанняў я задам падчас таго, што будзеш рабіць ты. Добра, я згодны і прапаную 2000 і Джейсон Стэтхэм. О! Ладно, я жартую. Насамрэч, калі працуеш з кліентамі, то ты заўжды робіш тое, што пасуе да твару, да галавы. Гаспадар Андрэй пасуе да любой стрыжкі, я думаю. І наадварот, я спадзяюся, патыліца можа быць крышачку карацейшай, за вушы можна адчыняць, адкрываць, зверху можна зняць нейкі сантыметрык, прабор можна не рабіць, усё можна зачесаць назад. Астатняе на твой густ. Тады я пакіну на свой густ акантоўку. Я не ведаю, што гэта такое, заадно майстар раскажа. Сергею, першае як бы пытанне чыста літаратурнае. Заўсёды мне задавалі пытанне, касую скронь рабіць ці прямую. Я заўсёды казаў на ваш густ, патлумач, калі ласка, чым яны адрозніваюцца. Але не рабі мне адну касую, адну прямую з розных бакоў. Яны насамрэч моцна адрозніваюцца, бо касая скронь, яна больш пасуе да такіх стрыжак падоўжаных.
Але класіка патрабуе прамую скронь. І асабліва, калі гэта там пінжак. Ці лічыш ты маю літаратурную дзейнасць класікай, а калі так робім прямую скронь? Гэта складанае пытанне, як і назва стрыжкі канатка. Хтосьці называе канатка, а хтосьці канадка. І гэта таксама, ну, не разбярэш. Ну, канатку робяць у Канадзе, а канатку на канаце. Так і ў стрыжках так. І як і ў паэзіі, я думаю, складана сказаць, дзе там што. Калегі, натхніце Сергея бурнымі апладысментамі. Ну, добра. Галава з раніцы мылася, але што з ёй адбывалася за апошнія 2 гадзіны, цяжка выявіць. Добра, я зараз пачну стрыжку, а там далей мы пагутарым. Ёсць такі нюанс у майстроў. Ёсць майстры, якія шмат гутарыць, пакуль стрыгуць. І я такім не вельмі давяраю. То бок ты пытанне задаваць увесь час, да? Ты як бы будзеш адказваць лаканічна па справе? Так, буду адказваць лаканічна, але і пагутарыць магу. Але ёсць такі нюанс. Ёсць такая катэгорыя майстроў, якія, калі шмат гутараць, робяць не тое, што трэба. Добра, тады Але вы не хвалюйцеся. Тады перш чым задаць пытанне, скажу, што кніга «Стрыжэ і піша» з'явілася ў выдавецтве «Гутенберг». Кніга прырэчаная, асуджаная на поспех настолькі, што сёння мы ўжо крыху терпім ад гэтай паспяховасці. Зранку стосік гэтых кніг быў, яе бессаромна размялі да пачатку гэтай прэзентацыі. Таму сачыце за экранам. На экране мусіць з'явіцца выява вокладкі. З'явілася кніга ў выдавецтве «Гутенберг» у Кракаве, але, я так разумею, даступная ў незалежных беларускіх распаўсюднікаў, а акрамя Сергея як аўтара у кніжцы паўдзельнічаў штучны інтэлект. Раскажы, калі ласка, гэтую гісторыю, як штучны інтэлект аздобіў ілюстрацыямі тваю кнігу. Ну, гісторыя такая, што мы не ведалі з выдаўцом увогуле, як візуалізаваць тое, што там напісанае. Бо гісторыі максімальна розныя, за 20 год напісаныя, яны кароткія і датычныя хутчэй жыцця, вось нейкай жыццядзейнасці. І мы думалі, што туды не падыдзе нейкі фэшн-фотограф, фэшн-ілюстратар, туды не пасуе нейкі там мастак, які займаецца дзіцячай там літаратурай альбо выявамі. У выніку мы звярнуліся да штучнага інтэлекта, і выдавец паказаў мне вынік. Туды накідалі вось словаў там базавых з кнігі. І ён паказвае мне вынік, я разумею, што гэта на мяжы і мастацтва, і нейкай такой вось, як быццам ты ўжо здрадзіў розуму. І мне спадабалася. А у выніку некаторым мастакам, якія мне потым пісалі, ім не спадабалася, не сказалі, што мог бы у нас замовіць. Але насамрэч гэта добра, што была такая магчымасць штосьці новае папытаць. Мне страшно задаваць наступнае пытанне. Давай я задам табе тэхнічнае пытанне. Ты ўмееш адначасова стрыгчы і адказваць на пытанне? Ці адказваючы ты будзеш уже атрывацца ад мікрафона, табе будзе незручна? Я ўсё ўмею, я магу і стрыгчы, і гутарыць. У мяне нават была такая гісторыя, якая ў кнізе таксама адлюстраваная, калі мы былі з сябрамі на лецішчы 3 дні запар, і у выніку ноччу мы паспрачаліся там, ці зможаш ты у такім цікавым стане пастрыгчы. Добра, то тады адказваючы не адрывайся ад гэтага, а то мы не укладземся ні ў якія графікі. А спытацца мне хацелася у Сергея найперш такім чынам. 10годдзямі ты працуеш як
з кампаніямі сур'ёзнымі, альбо як фрылансер, і адначасова пішаш кнігі ў розных жанрах. Ці ёсць ужо нейкія агульныя скілы? Ці ёсць тое, чаму ты навучыўся, скажам, як цырульнік, і гэта прыдаецца, дапамагае ў пісьменніцтве? Так, у цырульніцтве я навучыўся слухаць, і я думаю, што для пісьменніка гэта, асабліва для празаіка, гэта вельмі важна, умець не толькі паслухаць, але... Калегі, ці чуеце вы Сергея так? Цудоўна. Просто мікрафон туды-сюды цякаць, гэта яшчэ плюс-мінус некалькі хвілін да працы. Я магу крышачку яго там набліжаць пасільна да цябе свабоднай рукой. Ну што, спадар Андрэй, 2000 еўра. Літасці. Цырульніцтва мне дапамагло тым, што я навучыўся не толькі слухаць, але і збіраць нейкія гісторыі. Бо людзей насамрэч цікава слухаць, калі працуеш. І там ёсць шмат таго, што дае табе нейкі сэнс у сваёй працы. Ты ідзеш працаваць і разумееш, што у цябе будуць новыя людзі, новыя гісторыі і ўсё астатняе. А гэта, важна, я лічу. Асабліва, калі збіраеш прозу, менавіта ў кнігах. У 20-м годзе шмат людзей заўважыла, я таксама заўважыў, што ёсць такі сацыяльны барометр зменаў, і гэты барометр таксісты. Тое, пра што яны размаўляюць з кліентамі, пра што кліенты размаўляюць з таксістамі, сведчыць пра змены, якія імкліва там пачаліся ў нашым грамадстве. Сергею, у сваёй 20-й год ты правёў у Беларусі, праўда? Так. Нармальна сустракаючыся з людзьмі, з кліентамі. Што па гэтых кліентах можна сказаць пра нас, пра наша грамадства, пра аптымістам ты ці песімістам застаўся пасля такіх гісторый, такіх размоваў? Зараз скажу, хвілінку, тут проста трэба дапрацаваць вухам. Тое, што я заўважыў, асабліва ў 20-м годзе, калі мы кожны тыдзень на выходны хадзілі на пратэсты, у мяне былі кліенты, якім хацелася падчас размоваў пакінуць нажніцы ў цэнтры галавы. Але было шмат людзей, якія, раней як бы так ставіліся да рэжыма, да ўсяго астатняга абсалютна абыякава, бо у іх была такая стандартная законная праца дзяржаўная збольшага. У мяне была кліентка, зараз одну хвілінку, у мяне была кліентка, якая працавала на хлебазаводзе, і яна такая: я пастаянна езджу, прадаю булкі ў Маскву, там усё добра, што вы там усё ходзіце. І яна потым трапіла у свой працоўны графік дадому ўвечары, калі былі пратэсты, і яе абаранялі два маладых хлопца. Яна кажа: взрывалася ўсё навокал, там людзей білі, а мяне хлопцы ратуюць, а я ж з хлебазавода еду. І наступны раз, калі яна записывалася да мяне, яна проста напісала у Viber, Сергей, прывітанне, калі можна там пастрыгчыся. Яна мне піша: Сергей, прывітанне, жыве Беларусь, калі можна пастрыгчыся. Я думаю, што вось гэта моцна мяняе грамадства. Вось пакуль ты сам не трапіш у гэтую пастку, а пакуль ты як там трусочак жывеш сабе, ходзіш на хлебазавод, цябе нічога не кранаецца, ты і жывеш як бы. Дякуй. Ці сам ты, я не ведаю, ці шавец ён з ботамі, не без ботаў, займаемся мы самарэфлексіяй. Як ты сам жанрава вызначаеш сваю новую кнігу? Гэта біяграфія, гэта аўтафікшн, гэта нон-фікшн, ці што-небудзь яшчэ? Я бы сказаў так, што гэта штосьці на мяжы камедзі-клаба, стэндапа нейкага, бо гэта кароткія гісторыі. І штосьці такое блізкае да Хейлі, аэрапорт, калі ён пісаў, Катэль. Гэта спроба напісаць будзённасць,
але знайсці ў гэтай будзённасці цікавыя гісторыі праз людзей, якія да цябе прыходзяць. А людзей бывае настолькі шмат і розных, што ты часам нават можаш, прафесійныя цырульнікі, яны вучацца маркетингу. Ты, калі да цябе прыходзіць чалавек, ты звонку і потым пачынаеш яго апрацоўваць у сваёй галаве, каб даведацца, што яму лепей зрабіць. Добры цырульнік не будзе запытвацца, што вам сделать, альбо там, што вы хаціце. Не, такога няма. Ёсць праца, ёсць даследаванне, але бываюць выключэнні, калі чалавек да цябе прыходзіць, ты яго як бы ўжо там пабудаваў у сваёй галаве, дзе што рабіць, што прапанаваць, што запытацца, а ён табе іншую базу ўвогуле выдае. І гэта цікава, таму што людзі розныя, і іх немагчыма ўсіх у адну нейкую схему паставіць. Дарэчы, шаноўныя калегі, я буду Сергею падкідаваць нейкія пытанні, ён будзе нешта апавядаць. Вы можаце таксама рэагаваць, там, падымаючы руку, задаваць пытанні. Наш дыялог ператворыцца ў палілог. Цікаўцеся, то я зараз пачну выдурняцца і, напрыклад, запытаюся, не пісьменнік пра цырульніцтва, а цырульнік, вачыма цырульніка пісьменніцтва. Ты пішаш прозу. Пішаш прозу з нажніцамі, грабенцом і машынкай. А што ў прозе стварае аб'ём валасоў? А што ў прозе ёсць чолкаю? А што ў прозе ёсць праборам? Калі вось так параўноўваць, у прынцыпе, вельмі падобна, вось чолка, грыўка, так, яна аздабляе 60% твару. То бок, калі ты вітаешся з чалавекам, першае, што, ў прынцыпе, яго на твары змяняе, гэта ёсць грыўка. І гэта 60%. Я бы на чолку аддаў бы шмат у літаратуры, бо яна цябе заваблівае. Але галоўная ідэя, галоўная канструкцыя, якая будуецца па ўсёй галаве, гэта цэнтр сюжэта. Ну а ўсё астатняе, гэта нейкія такія фішкі кшталту, твой стыль нейкі, там, што ты дадаў, гэта ўсё ўжо ідзе акантоўка. Гэта можна так зрабіць. Ці бываюць твае кліенты тваімі чытачамі? Ці ёсць ужо людзі, якія пазналі сябе ў кніжцы, ці атрымаў ты нейкую зваротную рэакцыю ад іх? Так, канешне, і я тут вось бачу маіх кліентаў, якія сталіся маімі чытачамі, і наадварот, ёсць чытачы, якія сталіся кліентамі. Увогуле, гэта такі працэс, ён як рака, то бок хтосьці там выходзіць на бераг, хтосьці далей прыплывае. І у мяне так і ў жыцці ёсць кліенты, якія прыходзяць як чытачы, ёсць кліенты, якія прыходзяць як да майстра. І нават не ведаюць, там, чым я займаюся, акрамя таго, што стрыгу валасы. Ну, спадар Андрэй так прыгожы, мы проста крыху дадалі яшчэ прыгажосці. І самае цікавае, вось што я знайшоў за гады працы, гэта калі ты запытваешся ў кліента, вам як заўжды прыгожа, ён заўжды пагаджаецца. Гэта самая лепшая стрыжка, я лічу. Я звычайна... Калегі, усё добра, усё пад кантролем. Я ўпершыню не бачу сябе ў люстэрка, седзячы ў цырульніка, таму мушу суцэльна давяраць Сергею. Можа быць, чуваць мяне? Бо я сябе не чую за фенам.
Можа быць, я пацікаўлюся, як гэтая кніга складалася, ці доўга ты над ёй пісаў, ці папярэднічаў ёй нейкія нататкі, да, нейкія вот штучкі, дзённік, які вядзе пісьменнік, а потым кажа: о, я маю крытычную колькасць матэрыялаў, зараз я зраблю з гэтага кніжку. Ці гэта ўсё памяць, якую ты аднойчы ператрусіў, сказаў як Набокаў, да? Памяць гавары, і яна выдала табе цырульніцкія гісторыі. Насамрэч, усё адбывалася такім чынам, калі з'явіліся магчымасці там у Фейсбуку штосьці пісаць, у Інстаграме, я просто занатоўваў больш для сябе нейкія цікавыя гісторыі з цырульніцкага жыцця. Але праз 5-6 год самі кліенты пачалі казаць, што слухай, ну тут гісторыя, тут цікавая гісторыя, трэба рабіць з гэтага кнігу. А я вось пісаў там, я лічыў, што іншыя кнігі, там сур'ёзныя, там дзіцячыя, яшчэ штосьці. Я на гэта не заўважаў увагу, пакуль не мінула там 20 год і не з'явілася 150 гісторый. І гэтыя гісторыі я прапанаваў выдавецтву. Яны сказалі, што гэта цікава, мы будзем выдаваць, але крыху мы разам адрэдагуем. У выніку у кнігу ўвайшло 80 гісторый, якія сапраўды самыя цікавыя, але засталося яшчэ 10, якія мне хацелася б дадаць, ну, напэўна, год праз 20. Ну, калі ўжо сапраўды ні адзін кліент сябе там не пазнае. Сергею, можа быць, ёсць нейкая гісторыя, якой табе асабліва шкада, што яна не ўвайшла ў кніжку? Можа быць, я не ведаю, не сціпла казаць так на прэзентацыі. Можа быць, гэта аказія яе вот тут прысутным, узяўшы з іх абяцанне далей не пераказваць, пакуль не з'явіцца Стрыжэй піша 2, расказаць. Я, конечно, могу ей рассказать, але я боюсь, что тут и 21 плюс не хопіць. Вось. Я думаю, что самыя цікавыя гісторыі і тое, што я хацеў распавесці кнігай, яны якраз такі датычныя менавіта працы, і як можна паглядзець на гэтую працу з боку чалавека, які там у ёй працуе, і пра людзей, якія зусім розныя. І я туды дадаў адзін такі спіс. Там ёсць спіс тое, што не любяць цырульнікі чуць. І першае, што не любіць ні адзін цырульнік чуць, гэта калі прыходзіць кліент і кажа: а вы мяне добра пастрыжэце? А я ведаеце, што адказваю? Не. І яны мяне такія: што? Я кажу: не, кепска пастрыгу. Навошта запытвацца? Ну, як бы, у дантіста ты не запытваешся там, у мяне будзе нармальны, роўны зуб? Не. Але ў дантіста мы запытваемся, а балюча будзе? Будзе, радасна, кажа дантыст. І там, дзе балюча, можа быць, і не запытваюцца, ці будзе добра. Вось. Сергею, ці скончыў ты, ці яшчэ нейкія штрыхі? Давайте запытаемся, ці будзем яшчэ штосьці дадаваць, ці адпускаць спадара Андрэя. Добра? Усё добра. А 2500, напрыклад, і Джастін Бібер? Не? Добра, шаноўныя калегі, веру вашым ацэнкам, апладысменты за майстэрства цырульніку. І шукайце ў інтэрнэце, шукайце ў беларускіх кнігарнях кнігу «Стрыжэй і піша» Сергей Календа, Вільня, віленская прадмова спецыяльна для нас, беларускіх чытачоў. Ну і просто зараз славіце Сергея і дамаўляйцеся, записвайцеся з ім як кліенты да цырульніка. Дзякуй вялікі. Будзе прыгожа. Шаноўныя арганізатары, рабіце, што лічыце патрэбным. Сябры, у нас тэхнічная пауза. Хвілін, я думаю, 10-15 ёсць перадыхнуць, папіць вадзічкі і самае галоўнае, набыць кнігі. Не забывайцеся, што сёння у нас кніжны кірмаш. Здаецца, яшчэ не ўсё раскупілі, можна яшчэ прыдбаць што-небудзь у хатнюю бібліятэку. І праз 15 хвілін вяртаемся на пляцоўку.
Ну што, сябры, наша паўза была вельмі кароткай, і мы зноў жа вяртаемся ў эфір. Калі ласка, у нас прэзентацыя аўтара, якога акурат у мінулай імпрэзе, як аднаго з самых філасафічных беларускіх творцаў, Алеся Разанова, які зусім нядаўна пайшоў з жыцця, і пераклады, новыя выданні, кнігі ўспамінаў, пераклады Алеся Разанова на іншыя мовы, гэта заўсёды падзея. І, безумоўна, пераклады на літоўскую мову, гэта падзея ўдвая, праз блізасць і геаграфічную, і агульнакультурніцкую. І я вельмі шчаслівая, што сёння нам прадставяць гэтую кнігу перакладаў. Перадаю слово спадарыне Вандзе Мартинш, калі ласка. Вітаю вас, дорогие сябры. Сегодня мы познакомим вас крышечку с книгой, якая является даниной памяти и великой поваги Алесю Разанову працуе ад літоўскіх перакладчыкаў, ад саюза літоўскіх перакладчыкаў і асабіста ад Альмы Лапінскіні, якая тут прысутнічае. Сваю версію пакажу кнігу. Вось гэта прыгожая кніга, про якую мы сёння будзем гаварыць, але спачатку я хачу яе трошачкі як бы ў рамку такую уставіць у кантэкст літоўска-беларускіх літаратурных сувязяў. У гэтым кантэксце Алесь Разанаў займаў вельмі пачэсную ролю і працягваюць займаць ягоныя творы, ягоная творчасць. І таксама хачу пазнаёміць тых, хто яшчэ не знаёмы, з чалавекам, які не менш упарта і адказна, чым Алесь Разанаў, падтрымліваў гэтыя літоўска-беларускія літаратурныя сувязі з другога боку, з боку Літвы. Чакайце, гэта Альма Лапінскіня. Чакайце, прачытаю па складах. Літаратуролог. Так, усё, цяпер лёгка будзе. Доктар гуманітарных навук і перакладчыца з беларускай і расійскай мовы. Так, магчыма, Альма Лапінскіня, калі ласка. Вось, так, добра. Крышачку раскажу пра перакладчыцу, пра нашу госцю. Калі яна нарадзілася, я вам не скажу, але раскажу, дзе яна нарадзілася. Яна нарадзілася ў вёсцы Паюрышкай. Так, не ведаю, чаму Паюрышкай, да Юрас яшчэ там далёка. Яка Юра? Так, заўсёды смяюся, калі прыязджаю. Юра, хто не ведае, гэта мора, а вёска далекавата ад мора, але там ёсць рака, якая называецца Мора. Так, мора яна называецца. Гэта, калі хтосьці не ведае, дзе жамойць і як выглядаюць жамойты, вось, калі ласка, глядзіце. Гэта жамойтка. Вось. Спадарыня Альма закончыла філалагічны факультэт Віленскага універсітэта па спецыяльнасці літуаністыка. І калі верыць Вікіпедыі, яна 44 гады, люди столькі не жылі раней, працавала ў інстытуце. Гэта інстытут літаратуры і фалькларыстыкі. Летувос літаратурас ir tautosakos institutas.
з 1970 по 2014 год. Так. За гэты час яна столькі напісала, што я нават назвы стамілася чытаць. Столькі навуковых прац, столькі перакладаў, але ўсё-такі самыя буйныя я прачытаю, запомніць я не магла. Яна перакладала у ўсіх вельмі буйных наших беларускіх аўтараў. Самая першая кніга, пра якую я хацела нагадаць, гэта разам з Адамам Мальдзісам яны напісалі навуковую працу пра літоўска-беларускія літаратурныя сувязі, ці культурныя сувязі. Літаратурныя. Ось. Эта кніжачка вось так выглядае на літоўскай мове. Ёсць яна на беларускай мове, у мяне яе няма, але яна называецца зусім па-іншаму па-беларуску. Так, гэта быў, так, чакайце, гэта быў 1989 год яшчэ. Вось такая кніга. Потым спадарыня Альма перакладала у Владзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Вось дзякуючы ёй з гэтым творам пазнаёміліся літоўцы. Святлану Алексеевич перакладала шмат, «Чарнобыльская малітва», «У вайны не жаночы твар», «Апошнія сведкі». І за «Апошнія сведкі» атрымала прэмію за лепшую перакладную кнігу года. Валянціна Коўтун «Крыж міласэрнасці». І вось мы цяпер плавна падыходзім да доўгага супрацоўніцтва з Алесем Разанавым. Як гэта ўсё пачыналася, як гэта ўсё развівалася, спадарыня Альма раскажа сама, а я толькі прачытаю таксама спіс тых кніг, якія выходзілі альбо на літоўскай мове у перакладзе Альмы Лапінскіня, альбо двухмоўныя кнігі. Першая кніга – гэта «Паляванне ў райскай даліне». Я яе маю. Моя. Так, вось. На літоўскай мове двухмоўная кніжка, але называецца «Меджокле рояўс сленне», па-літоўскі называецца, але яна двухмоўная. Ну, усе чуюць, мы чытаць яе сёння будзем, так што усе гэта зразумеюць. Так, гэта першае. Потым «Падарунак хроснай маці», 2013 год, так, гэта я не маю, так, калі ласка, вось. І гэты пераклад у 2014 годзе быў узнагароджаны прэміяй фестывалю «Паэзіос павасарис». Так, і потым з'явіліся літовішкі пунктірай. Яны з'явіліся толькі на літоўскай мове, таму што напісаў іх Алесь Разанаў па-літоўску. А спадарыня Альма дапамагала яму, як кажуць, натхняла, арганізоўвала, ўсё рабіла, каб яны выйшлі. І яны выйшлі. 18-й год, так? І, ну, на жаль, гэта супрацоўніцтва было перарванае смерцю Алеся Разанова, але праз год, роўна праз год пасля смерці, як памяць, як помнік, невялічкі помнік даніна сяброўства, так, Альма Лапінскіня, саюз перакладчыкаў Літвы, але я ведаю, што там на вушка нашаптала ўсё роўна Альма Лапінскіня, і часткова з яе асабістых сродкаў выйшла вось кніга, з якой мы больш за ўсё сёння і будзем чытаць. Вось так яна выглядае. І таксама гэта двухмоўная кніжка на літоўскай і беларускай мове, і называецца на вельмі, ну, калі паэт, філосаф быў, і назва таксама вельмі філасофская. «Словы аціхлі, у немату стукае сэрца. Жодзей нутіло, тілон бяльджасі шірдес». Ну і
Так, чакайце, можа штосьці яшчэ вялікае напісалі, а я прапусціла. Цяпер слова перадам Альме Лапінскіне, калі ласка. Добрый день. С Алесем Разановым я спачатку познаёмілася як з перакладчыкам. Гэта было вельмі даўно, калі я працавала над тэмай літоўска-беларускіх літаратурных стасункаў. Пераклады найважнейшае звяно літаратурных сувязей і мне найцікавейшае. Чытаючы ў 77 годзе выдадзеную двухтомную анталогію «Літоўская савецкая паэзія» убачыла, што амаль трэць надрукаваных у зборніку твораў перакладзена Алесем Разанавым. Прытым, ён адзіны з 48 перакладчыкаў анталогіі перакладаў з арыгінала, без падрадкоўніка і перакладаў выдатна. І вось у кастрычніку 82 года ў Мінску я сустрэлася з Алесем. Мы доўга размаўлялі пра анталогію, спецыфіку, цяжкасці працы перакладчыка. І ўжо падчас нашай першай размовы он меня здзівіў адчуваннем літоўскай мовы. На маё пытанне, што было самай вялікай цяжкасцю при работе над анталогіяй, Алесь зазначыў архаічнасць мовы. Па яго словах, у літоўскай мове ёсць таемная глыбіня, нешта непахіснае і спакойнае, што цяжка падаецца перадачы. І як прыклад працытаваў радкі Саламея Неріс: «Ангстеріта парашіта догнаў скамбіў варду». Рытарычна спытаў: «Хіба магчыма гэта перакласці?» Менавіта гэтыя радкі, можа, і немагчыма. Але мноства падобных паэтычных радкоў в анталогіі, і не толькі, Алесь пераклаў па-майстэрску. Ён быў выдатным перакладчыкам літоўскай літаратуры. У 95 годзе Алесь прыслаў мне свой зборнік «Паляванне ў райскай даліне». І гэтая кніга нібыта адкрыла мне вочы. До таго часу я з Алесем кантактавала больш як з перакладчыкам, а зараз убачыла самы галоўны яго талент – паэта. Светапогляд яго творчасці шырокі і неадназначны. Ключом да разумення гэтага свету стаў версет «Палявання ў райскай даліне». Захапілі вобраз, думка і сіла пераканання гэтага твора. Захапіла уменне аўтара стварыць жывапісную, яскравую карціну пагібельнага ходу нашай цывілізацыі. Першым штуршком стало жаданне падзяліцца гэтай знаходкай са сваімі калегамі, супрацоўнікамі Інстытута літаратуры. Таму, нічога не чакаючы, я пераклала версет і чытала яго каму толькі магла. Неўзабаве я прэзентавала кнігу ў нашай літаратуры і мастацтве. Коратка, ахарактарызаваўшы творчасць Разанова, дадала згаданы верш, нізку пунктіраў і зному. Даслаўшы штотыднёвік Алесю, я крыху хвалявалася, як ён, ведаючы літоўскую мову, ацэніць пераклады. І была рада атрымаць яго цёплы ліст падзякі, які стаў для мяне дазволам перакладаць яго творы. Наша перепіска актывізавалася, калі я перакладала і рыхтавала да друку яго зборнік «Палявання ў райскай даліне» і кнігу версетаў «Падарунак роснай масе». Мы даволі прагматычна перапісваліся. Ён мне пісаў па-беларуску, я яму па-літоўску. Лёгка выказваць свае думкі, а ліст сябра вучыць яго мове зручна і практычна. Калі 10 гадоў таму я атрымала яго першыя пунктіры на літоўскай мове. За імі пайшлі іншыя. І ў 18 годзе выйшлі лятувічкі пунктіры. Кніга здзіўляе сваей прыгожай багатай літоўскай мовай, паэтычным слыхам, уменнем бачыць, чуць самыя нечаканыя сувязі і сугучы слоў. Яго здольнасць адчуваць глыбіні літоўскай мовы можна растлумачыць не толькі веданнем мовы, але і яго, паэта-філосафа,
специфічним, виключним підходом до мови і слова як найвеликшої коштовності, яка досталася нам від предків. Кожен народ має хоча б один геніальний твор, і цей твор мова, каже один з його зномів. Кожне слово здавалося йому скарбом, який відкриває пласти історії і світопогляду народу. Олесь був сапраўдным археологом слова. Про двухмоўную книгу пунктиров мы с Розановым почали говорить давно, як тільки вийшла книга версетів. Я рада, що зробила те, що ми обидва планували. До його юбілею була видадена книга пунктиров «Жодіну тілон бельджес і щердіс». Слово «отихли, в немоту стукає серце». У меня было перекладено больше 300 пунктиров. Узникло питання, в яким порядку їх розміщати. Вирішила взяти за орієнтир зборник пунктирів Розанова «Такая і гетаки, толокуя смоланкой дождь», видадений в Мінску в 18-м году. Гэта было найлепшае выйсце, тым больш, што в анатацыі зборніка азначалася, што ён, прадстаўляючы пунктиры некалькіх дзесяцігоддзяў, дазваляе чытачу адчуць эвалюцыю гэтага жанру. Сапраўды, пунктиры мяняліся. Першыя нагадваюць вершы з 6-8 радкоў, потым становяцца карацейшымі, канцэнтраванымі, увасабляюць мільгануўшую думку, водгаласы і сугучы прыроды. Пунктиры – гэта цэлы свет паэта. Ну, я думаю, час іх пачытаць. Давайте читать. Берем книжку. На такі заклик я не могу не отгукнуться. Я прошу пробачення, але так. Добре, я починаю тоді, добре. Починаю. Калі ўсе згублены ключы, калі ні шансу, а нічога, усё ж ідзі, любі, крычы і пасягай на перамогу. Давайте послухаем, як гэта по-литовску можу гучаць. Kai visi raktai pamesti, vilties jokios, nors reik. Vis tiek tu eik, mylėki, šauk ir pergalę tikėk. Не вернется воин, вандроўнік не вернется, вернется сейбіт, заўсёды вяртаецца сейбіт. Не grįž karys, ne grįž klajūnas, sugrįž sėjėjas, visada grįžta sėjėjas. Тут толькі лето і зима, світальны позірк, сон глыбокі і белапенныя аблокі, і міг, што быў і ўжо няма. Čia vasara tik ir žiema, aušros žara, gilusis miegas ir debesų baltųjų sniegas, ir mirksnis buvo ir jau nėra. Каб дачакацца, не хапіла хвіліны, каб назаўсёды расстацца, хапіла якраз хвіліны. Sulaukti pritrūko akimirkos, amžinai išsiskirti, užteko kaip tik akimirkos. Перакладаю шэпт дажджу, пагляд вачэй, трымценне гаю, кранаю, слухаю, гляджу і не пішу, перакладаю. Дзесімта. Verčiu aš šnabždėsi lietaus, ošimą miško, godas akių. Liečiu, klausausi ir žiūriu. Aš nerašau, verčiu. І паскуй, це падбус. Нема звароту у маленства, а хвалі блізкая радня, завабяць, знойдуць падабенства, але гняце нас глыбіня, няма звароту у маленства. Jau nebegrįši į vaikystę, o bangos mūsų giminė vilioja, randa panašumo,
Tačiau nutraukė mus gelmė, jau nebegrįši į vaikystę. 12. Паміж усім на зямлі две адлегласці. Паменшыцца адна, павялічыцца другая. Калі мы далёка, блізка. Калі мы блізка, далёка. Tarp visko žemėje du nuotoliai. Sutrumpėja vienas, pailgėja kitas. Kai mes toli, arti. Kai mes arti, toli. Дарога дадому. Усе дарогі, якімі хадзіў і ездзіў, убірае дарога дадому. Kelias namo. Visi keliai, kuriais vaikščiojau ir važinėjau, vedė mane namo. Аднойчы, калі закончу ўсе справы, о, колькі трэба зрабіць, калі закончу ўсе справы. Vieną kartą, kai baigsiu visus darbus, o kiek turėsiu nuveikti, kai baigsiu visus darbus. Усё мы маем пільным вокам, акінь зямныя берагі, але адзін памрэ ад спёкі, памрэ ад холаду другі. Mes visko turim, apžvelk įdėmiai gyvenimo krantus, bet vienas mirs staiga nuo šalčio, o kitas nuo kaitros uždus. І вось тое, што казала спадарыня Альма, потым усё карацейшымі, усё больш сжатымі становяцца. А што не здзящым антра. Старая тополя з парэпанай карой, цякуць па ёй ручаінкі часу. Sena tuopa, suėžėjusia žieve, teka ją laiko upeliukai. Так, заснула. Такая празрыстая далячынь, відаць, нядаўнае лета. Tokia skaidri toluma, matyti tolstanti vasara. Дождь цірушыцца, дым не бачыць, дзе неба. Lynoja, dūmai nemato, kur dangus. Згусціўся туман, і вокны дамоў сталі вачамі прасторы. Sutirštėjo rūkas ir namų langai virto erdvės akimis. Якая прагная гліна із жабрака сцягвае боты. Koks godus molis ir elgetai mauna batus. І апошнюю выбрала таму, што там ёсць слова «Вільня». У Вільні туман. У твары углядаецца даўніна. Vilniuje rūkas, į veidų žvelgia senovė. Jeszcze nie zakończyli. Z kniги «Полявання у райской долине» мы прочитаем кладки. Акрамя того, что вось до гадавіны са смерці Алеся Разанова была выпушчаная кніга, яшчэ Людвіка Кардзіс на 40 гадоў зладзіла вечарыну памяці. Спадарыня Альма была ганаровай госцяй, я таксама там была. Добра ўжо ўсю гісторыю не прыпомню, памяці няма, але чамусьці я напісала верш, значыць, хтосьці папрасіў. Я пачытала Разанова, і вось акрамя «Полявання у райской долине» мяне вельмі кладкі таксама ўразілі. Таму мы пачытаем кладкі, ну і мой верш, які я напісала на гэтыя кладкі. Мы идем по дрыгве, абапал тоятся прорвы, буяя жоўтая лотаць, тоўпяцца на куп'е пукі сітнягу. На што шукаць сваёй згубы, нам кажуць старыя людзі. Прыйдзе час, і яна сама каго трэба знойдзе. Не згубы, аднак, мы шукаем, а выйсце. З жыцця, што не маючы мэты, туліцца ў скрай дрыгвянога бязмежжа. І хіба мы прычынай таму, што выйсце ў ім гэтак шчыльна з'яднана са згубай, а тое, што ёсць, з тым, чаго няма. Некалі па дрыгве былі пракладзены кладкі, і людзі тады разумелі, куды жывуць. Але даўно ўжо кладкі убіліся ўглыб, засмакталіся прагнай дрыгвою. І трэба цяпер ісці наўздагад,
Мы гразнем, мы сумняваемся, мы вывяраем кроки, и калі раптам правальваемся ў згубную глыбіню, знаходзім гэтак жа раптам апірышча, страчанае, старое, аднятае, але ўсё роўна заўсёды прысутнае патаемна ў нашых адчайных памкненнях кладкі. Кулгринда. Mes einame per liūną. Abipus tyko pragarėmis, vešė geltonos purienos, spiečiasi ant kemsų duonių kuokštai. Kam ieškoti savo pražūties, sako mums seni žmonės. Ateis laikas ir jį pati, ką reikės, susiras. Tačiau ne pražūties mes ieškome, o išeities. Iš gyvenimo, kuris neturėdamas tikslo šliejasi prie bekraščio liūno. Ir ko mes dėti, kad išeitis jame taip tvirtai susieta su pražūtimi. O tai, kas yra su tuo, ko nėra. Kitados per liūną buvo išgrįsta kūlgrinda ir žmonės tada žinojo, kur link jiems eiti. Tačiau seniai jau kūlgrinda nusmego, ją įtraukė nepasotinamas liūnas ir dabar reikia eiti apčiopomis. Mes klimpstame, mes abejojame, mes tikriname žingsnius ir kai staiga įsmunkame į pražūtingą gelmę, surandame taip pat staiga atramą, prarastą, seną, atimtą, bet vis tiek visada slypinčią mūsų žūtbūtiniuose siekiuose kūlgrindą. І вірш, який я написала, спадарня Альма так само пераклала. «Кладкі ў неба». Гэта я ўжо напісала, калі памёр Алесь Разанаў. Час прыйшоў праваліцца ў вечнасці глыб. Сціх купчаты сітнёг, і знямела балотная лотаць. Над рыгвою бугвай ад надрыўнага плачу ахрып. І зрабіўся бязмежны калісьці сусвет шырынёю ў локаць. Колькі можа жывы зразумець, зразумеў тага свет. Белы брамнік анёл, цяжкі засаў адпёр і запляскаў ладкі. І знайшла асалоду у спакоі паэта душа, бо паэт усё жыццё праз балота грахоў і пакутаў у неба пракладываў кладкі. Kūlgrinda į dangų. Alesiui Razanavui. Išmušė jo valanda, amžinybė atvėrė duris. Sustingo be žado pelkių purienos, vėdrynai palaukių. Virš raisto, nuveriančio rėksmo užkimo baublys. Beribis pasaulis iš skausmo staiga susitraukė. Kiek gyvėjai pajėga suprasti, suprato, kas laukia anapus. Vartų sklendė atšovęs, suplojo angelas rankom. Nurimo palaimoje siela poeto pavargus. Per nuodėmių liūną kančių, nuolat kūlgrinda grindus į dangų. Нам ніхто не махае яшчэ рукой. Так, абавязкова скажу, але калі у вас ёсць, колькі мы маем яшчэ? 2 хвіліны. Ну, тады толькі, скажем так. Калі ласка. У Беларусі ведаюць пра сённяшнюю прэзентацыю, і удава Алеся Разанова праз мяне перадала Альме падарунак. Гэта кніга, прысвечаная Алесю Разанову. Тут ёсць артыкул Альмы пад назвай «Археолог слова». Перадаю, калі ласка. Ну, а я толькі хацела яшчэ дадаць, што папрасіла, і Альма Лапінскіня прынесла некалькі экземпляраў кнігі, так што яе таксама можна будзе і пагартаць, і взяць. Так, ну, калі ёсць якія пытанні, у нас жа яшчэ хвіліна ёсць, куды ж мы ж проста так не здаёмся. Калі ласка. Я уже сказала про книгу. Это вас там мужчины, то кто с кветками, кто с книгами опановали, вы не чули. Питання не буде?
запрошень не буде. Добре. Ну, тоді дякую велике за увагу і за те, що прийшли і послухали нас. Дякую вялікі. Сусіденька. Тоді я Сябры, праз літаральна 2 хвіліны мы чакаем наступную прэзентацыю. Я ўжо баюся памыліцца ў назве, таму я так просто скажу. Наступная прэзентацыя Арія Кангро. Адна хвілінка тэхнічнага перапынку, сёе-тое заменяць у батарэях і нашыя галасы загучаць. О, наколькі прыгажэй. Ці з намі тут зараз шукаю вачыма Юля Фінковска. Юля, запрошую вас ласкаво на цю сцену. Юля жыве у Вільні зараз, праўда? Не? Тады я на хаду прыдумваю пра яе гісторыю, яна абвергне тое, што я ведаю. Юля піша не толькі па-украінску, а часам упэўнена заходзіць на тэрыторыю беларускай мовы. Таму будуць украінскія вершы і будуць беларускія вершы украінскай паэткі. Калі ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я для початку хотіла сказати велике дякую Катерині за вшанування пам'яті і за вірші. Дякую. Я живу в Україні, і я приїхала сюди до друзів, ну і вирішила принагідно скористатися шансом і ще виступити тут у вас. Почну спочатку теж з українських віршів. Все це марево млосних, тінистих буднів, абрикосові рани на небі грудня, ніжність теплих квартир, молода, зухвала, хвала снігу і світлу, терпінню хвала. Хвала дому цьому, як стійкій фортеці, хоч у горлі дерев від тернових терцій, хоч затерпли коліна, німіють нерви, і тугий теплий пластир зі страху здерли. І підступні тривоги, слова підсудні, абрикосові рани на небі грудня, є ще в домі цьому поцілунки плачу, все, чого не пробачать і не побачать. Є ще посуд з мереженим швом зі споду, терпкий мед, що вбирає у склянці воду. Є недільні сніданки, криштальне свято, скатертина прим'ята, перцева м'ята, абрикосові рани на небі грудня, дні вохристі, тілисті, важкі, марудні, сніг і світло, між цим переважно голо, квола, ніжність змикає сімейне коло. Скільки б не відбувалось, а буде мало. Береш чашку і в горлі залоскотало, береш постіль і спокоєм пахне мило. І з якої турботи, з якої сили вибудований цей тонкослізний простір, де ти сам собі шлюбка, рятівний острів, де здобутки завжди покривають втрати, і якого ніколи в нас не забрати. Весна у повні, на небі повня, у серці повінь, повінця повна, і кожен постріл, і кожен посміх дається просто, і кожен постріл, як віри постриг. Тут ми з тобою живі секвої, тут жовте жито, тут синя хвоя, тут кожне слово, могутня зброя, завжди зі мною, завжди з тобою.
Тут місто миру зеленим миртом, дощами вмиє, вітрами витре, як теплі скипки, пшеничні скирти, моя країно, мій синій ските. Ми всі тут злісні стаєм, залізні, і буде дім нам, за домом місто, і буде в грудях від сміху тісно, і будуть весни, і нині, й прісно. Око кори беріз, докори як поріс, променем різане, ти пам'ятай мене. Пам'ять така тривка, ось гул від літака, ось це лише котел паром вночі сопе. Ось це ракети хвіст, ріже повітря міст, ось це насправді хтось увімкнув пилосос. Слухай цей теплий пульс поміж ворожих куль, так сік сумних беріз гоїть наскрізь надріз. Гоїть відсутність снів, дочок твоїх, синів, гоїть урвистий плач, чийсь автовідповідач. Дім, що лишився сам, кожну з самотніх мам гоїть, а попри те березень тут росте. Тепла прозорість хат кличе тебе назад, де жодних наспіх валіз, лиш око кори беріз. Зараз буде невелика ще частинка білоруських віршів. Історія про білоруські вірші. Десь років 7 тому я захопилася білоруською мовою, вивчила її, почала писати вірші. Потім вийшла заміж за білоруса, народила дитину, і оце мій перший виступ після декрету. Так, любов до білоруської мови ввійшла в моє життя занадто далеко. Стагоддя такое, стагоддя до болю. З тобою я буду триматися за руки, нібито за зброю. І дійсті поміж узаємного важного бою назад не вернуся, зроблюся сухою травою. Не хочеш про лёс? Розказуй про лес. Про лески уже зусім синие, пах их тужлив, резкі. Я буду тут биться, покинувши все подмостки, где колють пелестками белыми черные лёстки. Я буду тут биться, от сёння до нового веку. Мне гэты ход лікаў найлепшыя моцныя лекі, бо вечнае толькі калі чалавек з чалавекам. Праз рэкі, за рукі ідуць вышукваць Мекку. Трымай мяне, будзем на вуліцы танчыць, паміж сумных танкаў, паміж танных сцэн. Святло патанчаецца, губіцца, значыць, наперадзе новы неназваны дзень. Святло патанчаецца, робіцца рысаю, ружовая раніца на твары нябёсаў. І там, дзе наш страх прабіраецца рыссю, мы танчым і плачам паміж абрыкосаў, яшчэ ненароджаных. Больна і глуха сплетаюцца рукі ў канец або ў шанец. Апошняе, што ў нас ёсць, гэта рухі. Апошняе, што ў нас ёсць, гэты танец. Трымай мяне, травень, трывае і коле, да белага болю, трава маладая. Калі ў гэтай роспачы танчым мы двое, ды роспач над намі танчэць пачынае. Вакол шмат чужых перапуджаных твараў, дзе варыва танцаў паруе над часам. Галоўнае зараз, што ты і я пара. Галоўнае зараз, што мы яшчэ разам. І насамкінець будзе верш пра гарады, і хочацца пажадаць усім, хто зараз не ў сваім горадзе, каб усе вярнуліся ў свае гарады. Горадзе горасны, горадзе голасам, я да цябе пракрадаюся боязна. Ціха і цёпла, вішнёвымі косткамі, цёмных садоў над бабуліна вёскаю. Горадзе змораны, горадзе зорамі, доўга вглядацца ў твар светлафоравы, моцна трымаць твае пальцы за вуліцы і не забыць, як сюды мы вярнуліся. Дзякуй вялікі, дзякую. Юля Фіньковська. Зараз клічу, заклікаю, запрашаю на гэтую сцэну старажыла, прынамсі старога сябра і паплечніка фестывалю «Прадмова» Ігара Коцюха. Падымайся, сябрук, на гэтую сцэну. Ігар цэльную падборку падрыхтаваў вершаў, штосьці з іх пераклалася на беларускую, штосьці пажадала застацца ў арыгінале. Таму мы проста будзем чаргавацца і дзвюма мовамі для вас чытаць. Ігар Коцюх.
Окей, прадмовы не будем, мы пачынаем. 23 ліпеня. Ён то гарэзіў, то паводзіўся падкрэслена сціпла, то бліскаў паўночным ззяннем, дзевячы свет сваімі талентамі і здольнасцямі, то сыходзіў у аскезу, стаміўшыся ад марнай марнасці. У ім суіснавалі экстраверт і інтраверт. З гэтай нагоды ён часам пачуваўся засцішкай маланкаю, разгортваючы ў сабе узаемавыключныя якасці, каб потым замок слізгаў па іх, фіксуючы кожнае звено між парай звёнаў ад супрацьлеглага боку. Спасибо, Андрей. Добрый вечер. Разным я бываю. Мой родной язык русский. Родился я в Эстонии. В Эстонии, в свою очередь, я родился в городе Выру. А это местность со своим языком и своей уникальной культурой. Мои предки из Белоруссии и из Украины. Если спросить, кто я, то есть получается, что я могу предложить целый комплект вариантов. Следующее стихотворение, в нем будет названо имя Сергея Завьялова. Это поэт, который долгие годы живет в Швейцарии, какое-то время он жил в Финляндии, пишет по-русски, переводит с разных языков. Это поэт-античник. И имя эстонского поэта Яна Каплинского. Это эстонский поэт-классик, который умер несколько лет назад. Разговоры. От шумеров до Гитлера. От красных кхмеров до транстрёмера. От Португалии до вырусского языка. От монаха Сюанцзана до родителей Ленина. От финно-угорского субстрата до Менделеева. От Сафо до Набокова. От латинских максим до французских ругательств. От Польши до Лао-Цзы. От Дуфу до паровоза Черепановых. От Пия V до российских детективов. От эстонских народных песен до церковнославянского языка. От Индонезии до Кусинина. От Римской империи до Арво Пярта. И так далее, и тому подобное. С Сергеем Завьяловым в гостях у Яна Каплинского. 19 жніўня. Бывае паэзія, якая называе рэчы сваімі імёнамі, якая пытае, што насамрэч адбываецца. І бывае паэзія, якую трэба адгадваць, у якой жарсці часам віруюць вакол аднаго адзінага слова, але яго самога ў тэксце няма. Усе спяць. За акном плёскае мора, і ходзяць па цёмным лузе белыя коні. Покое пахне яблыкамі і маласольнымі агуркамі. Ззяюць зоркі і светлячкі, дождж і гадзіннік уночы чуваць выразней, чым звычайна. Іхная хада цяпер падобная на страявы крок. Дзеля каго працуюць дзеясловы, калі спяць вусны, што іх вымаўляюць? Каму пахнуць яблыкі? Каму ззяюць зоркі? Каму грукае дождж? Дзесьці побач проляцела сова. Как мало надо, чтобы понять, как мало знаешь. Достаточно выйти из дома, посмотреть на разнообразные травы и кусты, растущие под окном, уметь их описать, все эти оттенки зеленого, заключенные в листочки разной формы и плотности, растущие один к одному и порознь, от низких до высоких. Уметь их описать
но не уметь их назвать. Свежий воздух и мир анонимных растений. — 25 верасня. Прыгажосць невідавочных рэчаў. Магнітныя палі Брэтона і Супо, чорны квадрат Малевіча, фонтан Дюшана, 4.33 Кейджа у прысутнасці мастачкі Абрамовіч. Прыгажосць невідавочных рэчаў, вакуумныя тэксты, мона-верш, свабодны верш, вершы прозай, звышкароткае апавяданне. Прыгажосць невідавочных рэчаў, лепет немаўляці, сяброўскія абдымкі, дачыненні аднадумцаў, збліжэнне і аддаленне дваіх сімпатычных аднаму людзей. Три БЧБ стихотворения. — 13 августа 2020 года. У мира и солидарности женское лицо. Девушки в белых одеждах машут цветами, своим и чужим. Белые одежды, русые волосы, Беларусь. 7 сентября 2020 года. Здесь пояснение. С момента похищения Марии Колесниковой прошло 12 часов. Она до сих пор не вышла на связь. Ее местоположение неизвестно. Выпила кофе, почистила зубы, накрасила алой помадой губы и вышла в город. Какой свежий воздух! Какое яркое солнце! Какие красивые лица! Шла и любовалась, шла и улыбалась. Будто это не улица, а луг. Будто это не люди, а феи и эльфы. Будто это не утро понедельника, а выходной и праздник. И тут на улыбку накинули сачок. Ничего не видно, ничего не слышно, ничего не ясно. — 22 октября 2020 года. Герой этого стихотворения сидит здесь в зале. В Белоруссии пропал поэт Дмитрий Строцев. Пропавший поэт Дмитрий Строцев нашелся на Окрестино. Пропал, нашелся. Пропал, нашелся. Будто монета на улице, будто товар на рынке. Человек, житель Минска. Зараз верш 21-го года. Калі прыйшлі навіны з Уханя, мы подцягнули сваю геаграфію. Калі вірус дасягнуў Еўропы, мы засвоілі вірусалогію. Калі насіць маскі стала сацыяльнай нормай, мы спазналі матэрыялазнаўства і кравецтва. Калі вучоба і праца перайшлі ў Zoom, мы навучыліся выходзіць у прамы эфір, як тэлевядоўцы. Калі з'явіўся час для прыборкі, мы адкрылі ў сабе архівістаў.
Калі абрынуліся кошты на нафту, мы зведалі прынцыпы працы нью-йоркскай таварнай біржы. Нябачны вораг прымушае мабілізавацца. Мы вядзем дыялогі з Бакачча і Данте, робімся людзьмі эпохі адраджэння, ведаем лепш за Харарі і Маска, што чакае чалавецтва у блізкай і ў далёкай будучыні. Еще одно стихотворение из 21 года. Это июль 21 года. Оно так называется «Лето 21 на память». Не знаю, почему я так написал. Все такие загорелые, щебечут без умолку, улыбаются и смеются, улыбаются и смеются. Не идут, а парят, не бегут, а несутся. Сверкают зубами, отчаянно жестикулируют. Выспались на 100 лет вперед, наелись ягод и фруктов, готовые браться за любую работу. Оптимисты, оптимисты, оптимисты. Футболки и шорты, майки и юбки. Что было, то прошло. Что станет, будет лучше. Прогноз сулит пляж, прогноз сулит солнце. В июне, июле, августе. Все такие свежие и воздушные. Улыбаются и смеются. Улыбаются и смеются. А ці спраўдзіліся прагнозы 21-го, мы дазнаемся з верша 22-го. Нішто не цешыць. Ні шчодры на сонца кастрычнік, ні стракатыя фарбы восені, ні цёплы мяккі швэдар, ні джаз, ні сяброўскае застолле. Быццам бы гэта не для цябе, не тваё, не табе. Нельга больш усміхацца, радавацца драбнічкам, адзначаць святы, назіраць краем вока чыёсьці бестурботнае жыццё. Нельга, непрыстойна, ды і няма магчымасці. Цмок, скраў дзень, выпіў усё паветра. 9 кастрычніка 22-го. Я согласен с Андреем, что у нас великолепное музыкальное сопровождение. Лучшие комплименты и самые громкие аплодисменты нашему музыканту. Найперш аўтарам. Останній вершик в цій подборке. И вот ускоряешься, отрываешься от земли и летишь. Летишь вперед, летишь вверх, летишь вниз. Самое захватывающее — вниз. Свободный полет. Без препятствий. Без усилий. Без переживаний. Оглядываешься на свои стихи, на свою жизнь, на людей в своей жизни. И так тепло становится на душе. Улыбаешься отрешенно светлым полосам в небе. Полдень, полдня, аэропорт. Ігор Котюх, які не быў асабліва шчодры на прадмову, на прадмове, на свае прадмовы, а таму зараз скажа для нас пасля мову Ігора Котюха.
Але гэта не канец нашага гаварэння ў мікрафон, калі ласка. После мова на прадмове. Помимо того, что мне сложно однозначно ответить, когда кто-то спрашивает, так кто же я, это относится и к различным ролям. Я не только пишу стихи, я не только переводчик. Я как переводчик работаю с несколькими языками. Это белорусский, это украинский, это русский. Это, конечно же, эстонский. Я по образованию эстонский филолог и учитель эстонского. Но это, конечно же, и язык, который распространен в той местности, где я родился и вырос, вырусский язык. То есть, получается, коллекция из 5 языков. Этот комплект языков сопровождал меня с детства, вот он со мной и поныне. Кроме того, я издатель, я издал больше 100 книг. И одна из важных для меня, как для издателя, линий – это переводы эстонской литературы на русский язык. У меня с собой 2 последних книжки моего издательства. Это большой переводческий проект, который ведет известный поэт и переводчик Елена Скульская. Это тома 4 и 5. В каждом томе 3 поэта. И я хотел бы подарить эти 2 тома нашему прекрасному переводчику и ведущему Андрею Ходоловичу. У меня есть еще несколько комплектов этой серии. Если кому-то интересно, пожалуйста, подойдите ко мне, с удовольствием вам подарю. Прысутныя беларускія выдаўцы трывожна напружыліся. Прадмова гэта пра кнігі, але не ўсе іх дораць на фестывале інтэлектуальнай кнігі. Цэніце і шануйце Ігора Коцюха і наводзьце з ім масты. Ці дазволіце мне на завяршэнне скарыстацца сваім становішчам, калі ўжо тут стаю, адчыняю, адкрываю рот і нешта кажу ў мікрафон, прачытаю вам некалькі тэкстаў. Сёння дзень настаўніка. Усім прысвячаю настаўнікам, вучням, зычу, жадаю добрых вучняў настаўнікам, добрых настаўнікам, добрых настаўнікаў, вучняў. Улетку напісаў тэкст, які агучу, называецца «Сходы». Віктор, калі дапаможа, дзеці бягуць уверх з шумам, гамам па сходах. Сходы вельмі, вельмі доўгія. Настаўнік пыхкае ззаду ледзь паспяваючы. Сходы. Дзеці бягуць па сходах уверх з радасным крыкам і смехам праз 3 прыступкі. І адкуль толькі сілы бурчыць наўздагон ім настаўнік, адстаючы. Задыхаецца, гучна сапе, спадзяецца дагнаць. А дзіцячыя галасы ўсё вышэй, вышэй за вітраж суседняга храма, вышэй за крыж і званіцу, вышэй за песню званоў. Недзе ў тумане самы высокі голас кажа: «А давай заспяваем вось гэта. Ты ведаеш словы? Я не». Усё да канца ведае толькі настаўнік, якому даўно не да песень. Крывіцца, змахвае пот і слёзы з вачэй, пачынае, хрыпе, захлынаецца словамі, давіцца спевам. На здзіў самому сабе паскараецца, падбадзёрвае жартамі перад апошніх, ловіць кожнага, хто спатыкаецца перад ім, і знікае ў аблоках разам з усімі, смяротна нястомны, самы бяскрылы ў небе, самы шчаслівы на зямлі. Пачыналі мы чытанне вершам пра «Як я правёў лета», таксама прачытаю вам тэкст з назваю «Канец лета». Яшчэ не стары дзед едзе паўз роў на ровары. Кепка на лобе, кошык
з яблыкамі на раме. І другі з ужо восеньскім лісцем. Паварочвае дадому, бачыць мяне. Ну і дзе ты? Нешта даўно не было. Я за Балтыйскім морам, за старажытным мурам, за дзедам шведам, кажу, і самому сорамна. Які ты стаў худенькі, кажа бабуля. Не кормяць на гэтым свеце, жартуе дзед. Дзед, а навошта асенняе лісце, змяняю тэму? Жаўцее, бо хутка восень. Ніколі не бачыў цябе ўвосень, толькі ўлетку, на вакацыях. Чаму не пішаш, пытае мяне. Бабуля сумуе. Вось, пішу яму, бо і я таксама. Будзе сумна, працуй паболей, а да нас яшчэ паспееш, кажа дзед, коціць ровар з гары і знікае у восені. Яблыкі добра ўпіталі летняе сонца, а лісты быццам загарэлі за жнівень і цяпер жоўта-чырвоныя. Лупіцца шурпаты нос, асцярожна здымаю з яго. Водар грыбоў і яблык, шолах начнога саду з вушэй, каліўца сена з шыі, драпіны з каленак. Аблазіць абгарэлае за лета, дзіравая памяць. Ну і не магу я верлібрамі заканчивать паэтычнае чытанне. Калі астываюць сонцы і слова не верыць слову, анёлы, паўабаронцы ратуюць сваю палову, на іншай пакуюць рэчы, жабруе з торбай трывога, і сінія пальцы цямрэчы на горле усяго жывога. І дыхаць боль не дае, і ў плечы уціскаеш голову, бо пчолы вуллі свае бароняць ад нашых пчолаў. Замкнёныя на ключы усе брамы пекла і раю, і гаснуць зоры ўначы, бо гэты свет памірае. Трывай, бо расце святло на цёмнай палове поля, дзе зараз канае зло балюча і так паволі. Шмат горычы ў тых вуллях, ды логіка 100-пудовая, бо кожны, хто доўжыць шлях, зямлю, як дом адбудоўвае, і як птушкі, звяры і рыбы, іх норы, віры і гнёзды, усе набыткі і хібы, што ў торбе на свет па свеце нёс ты. І кожны зямны падворак трымае цябе, як родны. І ўсе мы ляцім да зорак, бо гэты свет несмяротны. Ветер на дрэвах чытае лісты. Ліпень стаіўся ў сваім харастве. Памяць будуе муры і масты. Згадвае, значыць, жыве. Лінія лета на правай руцэ. Сцішаны спеў пераспелай травы. Ніцы, вербы лавілі ў рацэ нас у свае рукавы. Восень, складана разлучаны сказ. Лето спазнілася на рандеву. Быццам ніхто і ніколі да нас. Болесна, значыць, жыву. Горад, які па-мясцоваму ё. Памяць чытае ад А і да Я. Месца, дзе кожнае лета сваё, кожная восень свая. Лінію восені у левай тулю, і ў пералётнае неба гляджу, скуль мне вяртацца на гэту зямлю, хоць бы і кроплей дажджу. Дробнай драбніцай, што п'яна пяе, кветкай валошкі, у яе каласы, покуль не скосіць яе і мяне, пані, сахі і касы.
калі згушчаецца восень, часам памяць чапляецца за штосьці летняе, дазвольце верш з мора. Хто не быў на моры гэтым летам, не зайздросціце мне, гэта мора балтыйскае, гэтае мора прахалоднае, трэба быць загартаваным беларусам, каб там плаваць. Але вершы з гэтага выходзяць аптымістычныя. Мора. А вось і я. Мора. А вось і ты. Ззяе хваля твоя. До конца видно ты. Быццам у вышыню цягнецца на святло. Быццам упершыню у свеце сонца ўзышло. Быццам кусае хвост величная змея. Быццам ядная мост вечная ты и я. Быццам кажу, возьми сум, ненависть и боль. И моими вачми плача морская соль. Быццам шепча прибой усім, але чутно мне. Выживем мы с тобой. Страх и роспач мне. Супакойся, дзіцё, не хвалюйся дарма. Усё, што існуе, быццё, а нябыту няма. Плёнам зробіцца тлен, светам бяссмешных меж. Там шаманяць Верлен, Гектар і Гільгамеш. Там, дзе няма цемнаты, там, дзе светла ўтрая, там, дзе вымаўлю ты, рэха адкажа я. Дякую. Для вас сёння чыталі Катерина Новак. Прывітайце і падзякуйце. Марія Кангро. Ігор Котюх. Юля Фіньковська. Прекрасны, чароўны, незабыўны, где ж такое забыть аднойчы пачуўшы, выклікае лёгкае прывыканне, адвыканне немагчымае. Віктор Семашка. Андрей Хаданович. І заўтра поўная праграма, цэлая нядзеля кніжнага фестывалю. Прыходзьце, калі ласка.